Вітаю, яскіх гаспадар, вітаю. Вітаю ўсіх. Добрый дзень, добрый дзень. Сёння гуляемся. Сёння у нас аўторак. А па аўторках мы зараз апошнім ужо... Я сказаў, што гэта будзе часовая рубрика, але мне падаецца, яна замацавалася, яна застанецца. Мы гуляем у гульні, якія выпадкова трапляюць у нам у рулетцы у пятніцу. То бок у пятніцу мы круцім рулетку і вызначаем, во што мы будзем гуляць у аўторак. А спіс гулін у нас бярэцца з нашага спісу гулін, ну, як бы, на пятнічны стрым, то бок тое, што справа зверху. То бок мы з гэтага ўсяго спіска просто круцім рулетку і глядзім, во што пагуляем. Oxygen Not Included у мяне ўжо былі стрымы, калі вы сюды трапілі, для тых, хто на запісе, для тых, хто на ютубе. Калі вы сюды трапілі па спісу, па плейлісту, то не здзіўляйцеся. Сёння у нас гэта з даволі вялікім перапынкам будзе гульня. Яна выпадковая, таму што трапілася. Oxygen Not Included мне вельмі падабаецца, тым больш, што гэта такая гульня, у якую прыемна вяртацца. Ведаеце, вы даўно не былі ў яе, і ў ёй нешта новенькае дадалося. Ось, і вы можете патыркаць яе. Будуем паміральную яму. Сёння, на жаль, мы не будзем працягваць тую калонію, якую мы тады рабілі. Вось ты з паміральнай ямай нагадала, што мы там пачыналі рабіць паміральную яму для рыбак, каб нам пракарміцца калоніі. Але сёння мы паэксперыментуем. У мой досвід Oxygen Not Included я большую частку часу у яе гуляў вельмі даўно, калі не было космоса, даследавання космоса і ўсё гэта такое. Вот. Для тых, хто ведаюць і гуляюцца рэгулярна, для тых зразумела, што гэта значыць, што я ніякіх нават біёмныя планеты в асноўным я тады гуляўся, тады быў толькі класічны рэжым. Вось, біёмныя планеты дадалі даволі хутка, але ўжо тады я гуляў трошкі менш. І потым я вяртаўся да гульні праз год, там зноў пагуляўся, кінуў, вярнуўся яшчэ праз год, яшчэ пагуляўся і гэтак далей. Вось. Сёння мы паспрабуем. Ёсць нейкі Frosty Planet Pack. Я не ўпэўнены, ці ён дазволіць нам паспрабаваць адразу такую ледзяную планету, бо там цэлы набор, так? Гэта альтэрнатыўныя... Так... Спецыяльныя івенты і... Давайте зазірнем просто на момант. Frosty Planet Pack ёсць спецыяльна... А я магу просто пачаць з такога. Класічны, але вось он, Frosty Planet Pack. Ледзяныя планеты, вось гэта паспрабуем. Вось, ну, вось з яе і пачнем. Frosty Planet Pack гэта набор геймплея, з якім я не знаёмы. Бачыце, там рагаты, нешта зайцатруса кот. Ну, я не ведаю, вам мне складана сказаць, вось бачыце там зверху. Гэта абсалютна невядомы мне геймплей, абсалютна невядомая біёма, тым больш, што я звычайна заўсёды пачынаў планеты з такім стандартным вельмі стартам. Вось. Рагаты зайцатруса кот. Арыгана, калі ласка, гэта не проста зайцатрус. Вось. А давайте яшчэ пагенеруем тут. Потом нам выпадзе нешта. Вот яшчэ ў пакет залез і яшчэ больш. Дарэчы, ну, калі на фоне будзе шум, то ёсць два сродка шума сёння. Сёння я бензапілу пачуў літаральна перад пачаткам стрима. Я трошки пачакаў, пакуль сціхне яна, і толькі потым запусціў стрим. Літаральна хвілінку. Я яшчэ сядзеў, чакаў. Можа яшчэ зноў пачацца. І вось кот зараз вырашыў, што ідэальны момант пагуляцца з пакетам. Калі пашасціць, і ён супакоіцца, у мяне для вас будзе невялічкая крутая новая рэч, можа быць на стрыме, можа быць наладжу. Вось, ну паглядзім. Сёння такі эксперыментальны трошкі стрым. Давайте, окей, мы нагенеравалі набор планет ледзяных, нейкі новы астэроід, там ёсць, ну, халера з ім, што на ім ёсць, я буду разбірацца ў любым выпадку па парадку, тундравыя астэроіды, розныя. Вадзяны астэроід. Регалітавы астэроід. Окей, ну, я да космоса дабяруся невядома калі. Тут я бы не вельмі напружваўся. Я пакінуў сабе, каб у нас была вулканічная актыўнасць, мне спадабалася гэта. Мне падабаецца вулканы. Люблю. Я ўжо, што? Толькі быў, блин. Дайце мне вулканаў і чаго-небудзь поболей. Ну ладно, халера з ім. Не, космос заклада не будзе, ну гэта... Я думаю, чтобы нам такое парабіць. Геодорманд. Ага. І вулканічна... я зразумеў, гэта па тыпу мадыфікатары, яно будзе базава ўсё роўна, просто больш альбо менш госця.
Хм. Металлічныя пячоры. Да і ладно, карацей, я не ведаю. Тут недастаткова металу. Ну ладно, халер з ім. Там усё побачым, паехалі, так. Ёсць якія-небудзь для гісторыі, няхай усё будзе. Усё гэта ўключана, няхай, альбо што там. Scramble DLCs. Па тыпу... У гэтай налады нельга змяніць. Ну, няхай будзе, усё добра, усё на месцы. Гульнявыя налады, няхай усё дэфолтнае. Паехалі. Буду разбірацца. Незнаёмыя жывёлы, незнаёмы старт. Я не ведаю, як пачынаць сярод льда, я там не ведаю, як гэта ўвогуле будзе выглядаць, таму... Ну, буду... Гэта новы эксперыенс для мяне, абсалютна. І больш за тое, я прызвычаюся... Ну, і калі гэта ледзяны набор, і мы будзем на ледзяной планеце, то асноўнае, з чым я прызвычаюся змагацца, наадварот, з высокай тэмпературай. Лёд у пачатку для мяне заўсёды падавалася, ну, як мінімум, даўно мне падавалася гэта вельмі па-чыцерскі атрымліваецца, таму што ты можаш шмат чаго будаваць, і, ну, у пачатку ты будзеш падзамерзаць, але праблема ў гульні яшчэ такая, што мы перагрэем усё наваколле. Фрэю дакладна браць? Чаму? Я не бачу ніякага плюсу. Ну, я бачу, што шмат бонусаў. Не, ну, паглядзіце. 8-10, ну, агульная колькасць скілоў вельмі высокая. Але ў астатнім ёсць... Frostproof. Ёй не холодна. Окей, давайте пакінем яе. Так, нам патрэбны... Хтосьці з будаўніцтвам аперейтинг, вось гэты чел падайдзе. Нам патрэбны вучоны. Йокель. Не можа даследаваннем займацца. Нам патрэбны... Не, давайте нам патрэбны адзін чел, які будзе займацца будзе... Біонік дуплікант. Ладно, окей. Дарэчы, з біонікам я таксама не гуляўся, таму я не ведаю. Нам патрэбны адзін чел, які будзе займацца гэтым самым. Дзе ён? Капаць, карацей, нам. Нам прыйдзецца шмат капаць, таму патрэбна. Капанне і даследаванне. Не можа толькі гатаваць. А у нас ёсць хтосьці? Вось. Фрэя будзе і гатаваць нам. Цудоўна. А імёны можна змяняць? І можна імёны загаварыўся. Фрэю ў арыгана перавесці, добра. Я магу карыстацца беларускай раскладкай. Арыгана. Ёсць. Я вось якраз і хацеў сказаць, што раз можна нас задаваць ім дуплікантам, то кляска... Мышка упала. Вельмі выпадкова неяк гэта атрымалася, абсалютна. Я рукамі махаў, ну, я даволі... Я не ведаю, это можа дзіўна вельмі збоку выглядае, альбо... Ну, уявіце сабе, што калі я вам нешта тлумачу, я насамрэч шмат жэстаў рукамі раблю. І зараз я выпадкова гэтым жэстам збіў мышку са стола, вось такое. У сэнсе тут працаваць? Не, ты будзеш шчыліць. Успакойся, усё ў парадку. Блин, я насамрэч не ўпэўнены, што трэба яе пакідаць. Мяне пужае колькасць, ну, гэтых самых негатыўных трэйтаў. Ось. Добранька, глядзіце. Можна браць узнагароду, я тут назвы даю. Яна вельмі танная, 50 усяго пунктаў. Вы можете абіраць, калі ў гульне можна нешта пераназваць. Бо я забываю у ідэале, калі гэта нешта можна пераназваць у гульне. А калі мне патрэбна памятаць аб тым, што мы нешта назвалі па-іншаму, гэта складана. Таму лепей, вось, калі можна нешта пераназваць, давайте будем браць такія ўзнагароды, дзе можна нешта пераназваць. Будем гэта пераназываць, бо, ну, у ідэале якраз таки, каб не трэба было мне запамінаць, бо я лёгка забываюся. Так. Добра, мне не вельмі падабаецца Джошуа. Давайте яго паролем просто на рандомнае штосьці, што выпадзе нейкае. Будаўніцтва не блага, але не абавязкова. Воу, ты хто такі? Вось гэта стыль біонікаў якраз такі, нешта. Electrical Engineering Booster. Што за бустер? Што это такое?
Не, давайте, не, что я больше стандартная. У ідэале хтосьці, хто будзе займацца даследаваннямі, так, ну гэта не тое. Просто толькі даследаванне, не тое. Ракетамі не. Аперейтинг, вось гэта даследаванне і будаўніцтва. Мне падаецца ідэальна. Мне падаецца, яны будуць даволі шмат у пачатку. Мне не самы прыемны набор, і можна падчас гульні мяняць. Добра. Мне падаецца назву калоніі. У каго ёсць якія добрыя ідэі, давайце-ка. У нас былі ніжнія мацюкі папярэдні раз. Нешта мне тут нічога не цікава. Чучыншына. Давайте. Чучыншына. Ось. Чучыншына была раней, так что... Поехали. Але назвы неблагія. Морозович і Новоагурокс. Так. Вермінійскія... Ну так, у ледяной біоме пачынаць. О, глядзіце, адразу зайцатрус гэты рагаты. Не, пачакайце-ка, гэта не кот, гэта па тыпу ліса. Гэта рагатая ліса нейкая. Так. Там ёсць у глыбіні нейкая калонія, якую мы ніколі не бачылі. Так, давайте я спынюся. Дрэва? Мы можам збіраць дрэва? Што? У нас новая хованка адразу, драўляная. Тэмпература вельмі нізкая, мінус 25, каб вы разумелі, так? Розныя... Раслінкі, ты вось, флокс. Ты называешься флокс. Лісалень. Угу. Оп, скотча, добра. Лісалень. Ты у нас што? Давайте информацию трошки на его. Комфортные температуры от минус 30 до 10 градусов. Жить может от минус 60 до 100 градусов Цельсия. Звычайно живет 100 циклов. Ясі новые рослинки, якія не ведаю. Нейкая, гэта самае, нейкі яблык. Так. Што можа рабіць? Яго можна... у яго на галаве дрэва расце. Гэта не рага, гэта дрэвы. І можна яго па тыпу прыглядаць за ім і зразаць яму рага і пакрыху рабіць сабе дрэва. Так, можна стрыгчы. Мне каток скотча зараз на... О, паглядзіце-ка. Якія яшчэ. А ў іх ёсць нейкія іншыя мадыфікацыі? Звычайна ёсць яшчэ проста, ну, як мутацыі пад рознае асяроддзе. Я не бачу нешта. Толькі вось гэты знешні выгляд нейкі дзіўны трошкі. Ну, добра. Дрэва, я так разумею, нам будзе патрэбна, каб грэцца. Што гэта? Партал даследавання. Окей, ладно. Давайте в любом выпадку, нам патрэбна, каб хоць трошкі заняцца чымсьці, нам патрэбна базавая нейкую рэч зрабіць. Я вось толькі не ўпэўнены, як нам з ежай што рабіць увогуле. Металлічная руда. Сінабар. Я не ведаю, што такое. Фосфорит. Блин, у нас амаль не будзе ежы. Так просто мы не здабудзем, як по звычайнаму. Другі выгляд, гэта дзіцёнак. Окей. Так, што з ежай, што з ежай? Фосфорит. Добра, я бачу раслінкі. Давайте вось... Мне падаецца, занадта хутка буду пашырацца. У мяне кот забраўся на каструлю. На рондаль. Не, унутр рондаля, ён у рондале сядзеў. Окей, я хожу нешта фігачыць. Так, давайте адразу пракапаем вось сюды. Я не буду вельмі... Я баюся рабіць вельмі хуткіх дзеянняў, таму што невядома нічога. Але ў той жа момант там ёсць ежа, якую можна хаця б трошкі збіраць. Там будзе карысна. Варыянты будынкаў.
Станцыя сублімацыі. Паскарае пераўтварэнне... Ага. Зямлі, атручанай зямлі у кісларод. Атручаны. Неблага. Так, гэта незнаёмае, незнаёмае, незнаёмае. Ну, у сэнсе, наадварот, усё знаёмае, тут нічога такога. Тут таксама. Ну, я пакуль бачу толькі ўсё дэфолтнае. О, тайл з снега. Замест таго, каб... каб будаваць не з гэтага самага, не з мінерала нейкага. Вось, мы па тыпу як гэтыя... Як яны называюцца? Ну, карацей, будынкі са снега, вось гэта мы можам будаваць. Давайце гэта і будзем рабіць. Так, мне тады са снега... Тут яшчэ. Награвальнік вады. Цёплая вопратка зверху. Так. Вось тут я напрямую магу прарабіць. Ось так мы зробім. Там цёплая вопратка ёсць. Тут трошкі... Ага, дрэва. Што на награвальнік ежы? Выкарыстоўвае дрэва, каб нагрэць асяроддзе. Станцыя Так. Блин, не ежы, пачакайце, так, wood heater, просто награвальнік. Ну всё, выбачаюся, я читаю як придурок. Так, шмат чаго? Я адразу... О, іх там шмат увогуле. Альвеовера. Добра, чтоб не было. Что за кветка такая? Усё новое, усё новое. Просто декоративная. Угу. Окей. Так, план наступны. Ну, я так разумею, яны ўсе замерзаць будуць вельмі актыўна, так? Нам патрэбна... Будем будавацца навокал вось гэтага якраз такі. Награвацца. Тут снег трошки прыбяром. Ён же награвае, правильно? Там павінна быць цепло. Я спецыяльна зараз не паскараю. Ну, для тых, хто прызвычаіўся на высокай хуткасці гуляць. Вам можа быць трошки балюча зараз, але я спецыяльна зараз не паскараюсь, таму што пакуль яны нешта робяць, я даследую, па краху разбіраюся. Замест таго, каб хутенька нешта зрабіць і паглядзець, таму што зараз я большую частку часу буду якраз такі нешта разглядаць. Так, яны у нас падмярзаюць. Можа быць, варта было як мага хутчэй сюды забрацца. А вы што вы робіце? Што вы здабываеце? Так. Са льда і... Вы робіце аксілід? Ага. Глядзіце, вось гэтай штукі, яны вырабляюць нам якраз такі камень, які вырабляе кісларод. Гэта не ежа, гэта кісларод. Яны могуць выкарыстоўваць лёд. Яны паглынаюць... А як вы паглынаеце лёд? Так, там ужо атмасфера есть, і расці яны не могуць. Ім патрэбна СО2. Давайте тады, наадварот, мы пракапаем яшчэ одну дадатковую. Спецыяльная яма для СО2. Гэта заўсёды вельмі карысная штука. Мы дзве рэчы зробім. Вось сюды і вось сюды. Мне падаецца... у мяне няма з чаго будаваць так. Тады так само. Каток нешта ўсё яшчэ. І на лесвіцы ўваходзіць дрэва. Так, а вы можете, калі ласка, неяк туды яшчэ разабрацца? Паміральная яма СО2. Так, ну глядзіце, СО2, ён больш цяжкі за... важыць больш за тлён, правильно? Ён будзе заўсёды апускацца ўніз. Тут у нас гэтыя две расліны. Ідэальна. СО2 будзе апускацца да іх, мы будзем атрымліваць сабе тлён за гэта. То бок, ім патрэбны тлён для... Ой, тлён. Ім патрэбны СО2 якраз такі для... гэтага самага. Для таго, каб расці і для таго, каб вырабляць тлён мне назад.
Так што, у прынцыпе, я забяспечаны зараз бясконцым запасам тлёну. Ну, дзякуй чым. Я не ўпэўнены, можа быць, не бясконцым. Можа быць, я буду паглынаць яго хутчэй, чым ён будзе вырабляць, але гэта на першы час у нас ёсць, як бы, станцыя гэтага самага. Для тлёну спецыяльна. Ежа сколько ў суседніх памяшканнях. Ты пра ежу, ты маеш на ўвазе вось гэтых? Флоксаў? Мне іх шкада забіваць. Зямлю есці не будзем. На гэтай планеце зямля вельмі рэдкі рэсурс. Бачыце, вось тут толькі ёсць, і ўсё. У мяне вялікі недахоп ежы будзе. Ну, альбо вось, ну, мой план быў вось гэтыя раслінкі, так. Мы можам абраць дзесьці там аўтаматычна па тыпу прыбіраць. Не прыбіраць дзесьці там. Як жа гэта рабілася? Па тыпу аўтаматычна аўтахарвест вось гэта. Я магу гэта уключыць проста па тыпу адразу на ўсе. Была такая. Вось харвест. Вось он. Вось гэтая штука. Аўтаматычна, каб яны збіралі ежу з іх. Прыбіральня важная штука, але... Блін, яны ж абастуцца зараз літаральна тут. Давайте просто пабудуем вось, дзе трапіць. Я ж забыўся, што доўга яны не вытрымаюць. Пакуль вось тут будзе, просто вось тут. І самы найвышы прыоритет. Забейце на ўсё, будуйце месца, каб у туалет схадзіць. Что-нибудь у нас критичное такое яшчэ ёсць. Это ўсё фігня. Тлён ёсць. Ну, нам бы з ежы здабыць, але нам патрэбна хоць якога металу 400 кілаграмаў. Хоць якога. Ну, вось гэта лічыцца металам. Так, это фосфорит. Это не тое. Ну, вось тут металла гэтага ёсць трошки. Давайте раптоўна тут у нас будзе лесіцца. Здабудзем трошки мясцовага металу. Ёсць прыбіранне, як мінімум на першы час нам хопіць. Так, обваліўся. Обвалілася столь. Добра, ёсць. Так, што ў нас яшчэ? Яны актыўна карыстаюцца дрэвам. Актыўна карыстаюцца дрэвам. І, дарэчы, я нешта не бачыў у сабе хованку для дрэва. Ну, іншую. То бок, вось гэта адзінае, так? Самі такую штуку пабудаваць не магу? Не? Не бачу такога. Электрычнасць нам пакуль не актуальна. Ежу мы ледзь будзем... Вось, мікробы толькі. Ну, можа быць, потым разбяромся. З плюсаў, ведаеце, што ў халоднай, ну, біоме. Я так разумею, увесь ён будзе такі халодны. Два плюса ёсць. У гульне самая адна з этанол. Вадкі этанол? Алюмініум і кварц. Блин, нешта ўсё новае і новае. Роза. Уран. Ух. Что такое синабар? Что это такое увогуле? Просто звычайны нейкі метал, так? Что такое? А ў рэальным жыцці што гэта такое? Давайте я зараз загуглю. Я просто не ведаю такога металу. Синабар. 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 Окей. Што назва? Гэта кінавар. Ага. Мінерал класа сульфідаў. Сульфід ртуці. Мае 86% ртуці. Крышталізуецца ў трыганальнай... Што? Крышталізуецца ў трыганальнай сінганіі, каб вы разумелі. Крышталі тоўста-таблічастыя або ромбаэдрычныя. Агрэгаты тонкая зярністыя, шчыльныя ці зямлістыя. Ну, вы зразумелі. Разумееце? Усё проста.
Так, на тэмпература яму патрэбна, каб расплавіць яго, і адразу ён пераходзіць у ртуть, у газ ртуці. 583 градуса по Цельсію, да халеры. Можна не бянтэжцца на гэтую тэму у бліжэйшы час. Але, на жаль, нічога карыснага мы з яго не зробім. Вітаю, Гомзік. Даследаванні яшчэ разберомся. Мы толькі пачалі, давайте... яны ўжо адразу награвацца. Блин, а вы можете там тусіць, калі ласка? Чаму вы... Што за халера? Так, это награвальник. Давайте прыбяром. Зараз я чатка яшчэ пачытаю. Так і не здолеў у гэтай гульні разабрацца, але намагаўся толькі пару гадзін. Гэта гульня на шмат гадзін. Ну, на шмат гадзін. Вось, ты пакрыху, чым далей ты ў яе гуляеш, тым табе цікавей становіцца, і яна можа не адпусць... І калі яна нават задзяўбе, ты вяртаешся да яе праз паўгады, праз год, гэта як факторы, карацей, вось прыкладна такое. Вось, ты пакрыху пачынаеш, і потым цябе зацягвае, потым цябе ніхто не бачыць, ні знаёмыя, ніхто больш, і ў інтэрнэце ты потым не з'яўляешся. Это як новая гульня са старымі механікамі. Угу. Вітаю, Руді. Шубу взять. Так, докладно. Маєш рацію. Ось это, мне подается. Ось заберем шубу собі, а то, блін, холодные ходим. Зараз будем по краху нагріватися. Ага, то бок яны самі прибягуть, ось. Я бачу, ось, холодно стало, прибегли каб. Вось. Давайте тепленькое. Орегано у нас тепленькое заўсёды. Можа Эллі будзе даволі часта бегаць, яна у нас якраз такі рудакоп. Давайте ёй шубу у першую чаргу. Вось, у шубе будзе бегаць. З гэтым разабраліся, давайте прыярытэты расставім. Мы яшчэ прыярытэтамі не займаліся, хто чым будзе займацца. У нас трошки вядома, альбо не Эллі, я пераблытаў. Блин, я пераблытаў. Не Эллі, гэта не яна. Так, Эллі, здымай шубу, аддавай назад. Так, па-па-па-па-пам. Вось. Здымай. Аддавай. Нізбет будзе гэтым займацца. Орегано ніколі не замерзне. Ну, па-тыпу, орегано тёпленькая. Так, Нізбет, вось ты, калі ласка, ты шубу апранай. У нас план такі. Нема плану, насамрэч, я разбіраюся, што у нас дзе. І новый біом, і я ні халеры не знаёмы раслінкі нейкія, ўсё. У мяне няма нейкага крутога плана, таму што рэсурсаў, якіх звычайна шмат, іх няма ўвогуле. Просто не існуе. 2 каланіста без імён. Так што, калі ласка, берыце ўзнагароду за гэта самае, ну, на назвы і будзем абіраць. Так, глобальна, нам патрэбна месца адпачынку для іх, правильно? Нам патрэбна гэтае самае, ну, можа быць, пачаць ежу гатаваць неяк. Давайте вось гэтае. Тэхналогіі. Тэхналогіі, самае важнае. Дзе там станцыя па тэхналогіях. Давайте яна будзе паблізу дзесьці ад награвальніка гэтага. Што у нас па тэмпературы? Вось ён награвальнік, так? Ён аддае цяпло. І каля яго вось у гэтым радыусе... ну чым бліжэй да яго, тым, в прынцыпе, цяплей. Так я назіраю. Але тут скоча вельмі тэмпература. Язэп знічка. Давай... глядзі, у нас 2 дзяўчынкі. У нас неяк атрымалася, у нас калонія ў дзяўчынак. Давай... я выбачаюся мегапазерскі, я зараз табе вярну твае балы. 50 штук цэлых. Вось. Але давай нейкія жаночыя імёны, бо у нас вельмі нетрапна тады атрымліваецца. Я табе зараз вярну. Язэпа ёсць такая... Язэпа... Я табе бал ўжо вярну, так што... Нічога страшнага, гэта ўзнагарода спецыяльна для таго, каб просто нажаць. Давайте, вось будзе Нізбет. Мне Нізбет не вельмі падабаецца назва нешта. Імя, вось у яе ў першую чаргу. Язэпа знічка. Давай. Язэпа знічка. Нормально. Руді Штольцаўна. Добра. Дамовіліся.
Так, Элли. Руди... Штоль. Сауна. Ты у нас... Руди Штольц у нас галоўная па чаму? Нагадай-ка ты. Блин, я не памятаю, где там поглядеть. Здольнасці яе. Я упершыню ў гульню быццам бы залез, месцамі туплю. Ну и ладно. Карацей, у нас была для яе мэта. Давайте прыярытэты, вось, калі прыярытэты расстаўлю, стане трошки відавочней. ЕЗ-пазнічка у нас у асноўным па капанню будзе прыярытэт для цябе самы высокі. Усё астатняе менш прыярытэтна, няхай займайся як будзе. Руді Штольцаўна у нас чалавек, які будзе займацца... Арэгана у нас па гатоўцы, галоўная, і па дагляду за жывёлкамі. Так, Руді Штольцаўна, я бачу прыбіранне, даследаванне і праца з машынамі. Будаўніцтва. Карацей, вось даследаванне, праца з машынамі і будаўніцтва асноўнае. Астатняе як трапіць. Таму што прыбірацца не абавязкова, як бы ставіць у нас спецыяльнае прыбіральшчыка мы назначаць пакуль не будзем. Вось. Так, у нас ніхто нічым не заняты. Вы чаму нічога не робіце? Так, вось гэта алоэ вера, давайте няхай... Не алоэ вера, яна альвео вера. Вось яе няхай прыбіраюць, калі будзе магчымасць. Увогуле ўсё давайте гэта няхай прыбіраецца, калі будзе магчымасць. Бо гэта ўсё ежа. Штосьці ежа, што дзесьці паветра, карацей, усё карысна. Так, наконт ежы. Ежа ўсё добра, але дзесьці у нас агрэгаты. Каля цёпленькай, давайте. Каля цёпленькага у нас павінна пасяліцца. Няхай у іх будзе ложкі адразу зробім, няхай адпачываюць на іх. На жаль, дэкаратыўную гэтую я выкапаю. Таму што хоць і упрыгожанне... Яны паслізнуцца зараз могуць? Вау, новая фішка, карацей, у гульне. Можна паслізнуцца. Вітаюся, Діман. Так. Нарабіў сыноў крусейдеры, а загатоўкі імёнаў для дзяўчынак засталіся. Руді Штольц. Немец, нейкі. Так, добра. Машыны. Так, давайте по парадку. Выкапаў усё ж таки гэтае дрэва, на жаль, бо яно перашкаджае, я жадаю ў нейкім цёплым месцы ім пабудаваць нешта месца адпачынку. Я бы зараз адразу гэта зрабіў. Чаму я не магу? Таму што там не выкапана, так? Гэта ўсё. Ось, з'явілася. Раз. Ну, паветра мне запасаў столькі надавалі аксіліта гэтага, што мне падаецца, у мяне за праблемы з паветрам будуць вельмі не хутка. Немцам трэба мастакамі рабіць на усялякія. Каб чаго не здарылася, мы ведаем, як гэта дрэнна скончылася ў папярэдні раз. Так. У нас... Вось гэтую штуку мы можам увогуле разабраць, яна ж не патрэбна, правильно, навошта яна мне. Тут таксама будзе. Дзе там яна? Вось. Няхай спяць у цёплым месцы. І я гэтую штуку давайте закрыю. У мяне ж новыя блокі гэтыя нейкія у гэтым рэжыме ёсць. Каб утрымліваць цяпло, у мяне ёсць вось такія блокі. І каб яно не разыходзілася, я зраблю іх тут. Просто пакой па тыпу для адпачынка пакой, што потым разбяруся, як усё гэта працуе, і можа нешта іншае зраблю. Вось так. Мы літаральна проста са снега зробім такую штуку, якую будзем грэцца. Дарэчы, у іглу, ну вось гэтыя якія дамы са снега спрэсаванага, яны робяцца вельмі цікавым чынам. Глядзіце, якая справа. У іх, як яны утрымліваюць цяпло. Яны рэальна працуюць на тым, што там ёсць як ступенькі яшчэ, пад'ём. Па тыпу усе спяць не на падлозе, скажем так, а яны прыподняты трошкі ў паветры.
Вось. І у нас якраз такі ось момент атрымліваецца. Паветра цёплае, яно збіраецца зверху, а халоднае, яно як бы яно там дазваляецца як бы яму выходзіць на вуліцу. Там ёсць можна прыкрываць нечым, але ў асноўным ўсё грэецца за як бы за цела. Ну літаральна вось тое, што даецца проста целам самім, то і награвае. І яшчэ атрымліваецца і збіраецца, нават калі вы там трошкі падагрэеце яе, ну яно не плавіцца, то бок там тэмпература будзе, скажем так, не мінус 15, а будзе, ну, там, не мінус 20, мінус 25, а будзе, напрыклад, мінус 3, там, мінус 5. Гэта вялікая розніца, як бы, у тэмпературы можна і пражыць. Так. Стыль ложка абраць. Давай пачакай, зараз абяром. Ага. Блин, а на трэці ложак я месца не пакінуў. А яны ж змогуць зараз... Нешта паказвае мне, што можна пабудаваць там. Дзіўна. Давайте... Я вось эту памылку зрабіў. Так, эту прыбярэм. Вось так зробім. Для ложка там месца не хапіла. О! Ё-моё, не халеры. А яно патрабуе... Усё аднолькава патрабуе. Блин, а я магу, калі ласка... Не, я жадаю ўсё перабудаваць. Давайте. Гэта не прыгожае заменім на прыгожае. Зараз ўсё перабудуем. Вы только што пабудавалі, ідзіце будаваць зноў. Не зносіць. Можна перабудаваць. Добра. Не, тут не тое. Матэрыял, блюпринт. Вось. О, глядзіце. На гэты самы спецыяльна адпачынак на гэтым самым на каля акіяна дзесьці будзе вельмі цёпленька, ну. І вось ты яшчэ, вось такія 3. Во. Добренько. І дрым. Это ёсць. Мне цікава, далей. Нам патрэбна тэхналогія. Так, нешта. Так, мне патрэбна тэхналогія. Мне падаецца, паветра дрэнна ідзе. Не, у нас пры тым, як яно пабудавана, СО2 будзе трошкі падзбірацца у нас, не? Тут недастаткова, каб паветра нармальна праходзіла, бо яму тлён і перашкаджае якраз такі. Так, а я магу пабудаваць такую? Не, я не магу. Я такога новага не пабудую, мне патрэбна тэхналогіі. Давайце ў тэхналогіі ісці далей. Зробім якраз. А не магу просто дзверы такія зрабіць. Мне патрэбна станцыя. Так, мне патрэбна даследаванне. Добра, пераходзім да даследаванняў. Даследаванні пакуль будуць няхай вось тут. Гэта просто ад балды. Каля туалета. Самае тое месца. Так, электрычнасць. Вось так. І батарэйку адразу ім паставім, каб яно ўсё... Глядзіце, як працуе. Я паставіў станцыю даследавання, якая робіць даследаванні. О, дзіўна. Ого, вау, тут, блин, да халеры чаго? Ну ладно, не буду пакуль пакінуць класічную. Нам патрэбна для гэтага электрычнасць. Давайте гэта ўсё падключым. Я дадаў яшчэ батарэйку, каб станцыя... Як мы будзем зараз здабываць электрычнасць? Дзедаўскім метадам. Будзем на дынамо-машыне бегаць. Вось. З той станцыі там ёсць. Ну, я пакуль пабудую стандартную, а потым пераключу, каб паказаць, у чым розніца. А то яна так не відавочна, даўно сам не гуляў. Буду яшчэ узгадываць. Так, можна ўжо, ў прынцыпе, пакрыху я падпрызвычаіўся, можа быць і паскарацца. Так. І там, каб цяпло не сыходзіла, давайте яшчэ адзін блачок льда. А гэтае месца нешта не награваецца яно. Альбо награваецца, я нешта не разумею. Звонку 26 градусаў, унутры 24-25. Ну, такое сабе, я нешта розніцы не бачу.
Няўжо ў капсуле ўнізе не было тэхналогій? Я яшчэ не правяраў яе, я не ведаю, што гэта такое. Ну, я толькі запусціў 40 хвілін назад гэты увогуле пак. Для мяне ўсё новае. Я на ўсё гэта гляджу і ачмурываю. Я жадаю сабе завесці вось гэтых флоксаў. Вось чаго я жадаю іх сабе завесці. Яны смешныя. А раньше, мне да раньше яшчэ жыць і жыць, так? Ну так. Так, давайте, ладно. Доследование. Лестница до них хапає. Докладно. Не, ось так ось. Зробимо. І там уже хопить. Повинно хопить. Просто виглядало так, будто бы нормально добудовали усю до конца. Давай, Язепа. Оп, послизнулась. Не дошла. Аж муренно. І... Што мы атрымалі? Мы... Гэта па тыпу як... я так разумею, як моя друкарка вось гэтая, з якой ўсё пачынаецца. Толькі гэта для тэхналогіі, я правильно зразумеў? Эўрыка. Так... Новыя будынкі сталі даступныя. Вось награвальнік, расплаўляльнік льда і тайл дрэва. Ага, добра. Вітаю на Цереру. VIP пакет. Ага, дзякую вялікі. Добра. Зараз магу. Так, почекайте. Так, добренько. Гэта бонус, бясплатная тэхналогія для першаснага выжывання на Церере. Добра. Ну, вось гэта набор і ўсё, і то бок ён больше нічога мне даваць не будзе, яго можна просто разбіраць. Ну ладно, пакуль не буду разбіраць. Ён не вельмі патрэбны. Ага, мне вода патрэбна... якая новыя ланцужкі, усе тэхналогіі, разбярыся ва ўсім. Так, не спяшаемся. Сапраўды? Не, пачакайце-ка. Выкарыстоўвае гэту самую глебу, правильно? Так, даследаванне. У першую чарку. Фермерства патрэбна нам зараз? Не ўпэўнены шчыра. Так, электрычнасць нам патрэбна зараз? Не патрэбна. Доклад не патрэбна. Пашырэнне... ну вось гэта мне ўжо адчынена. Metal Power Bank. Гэта ўвогуле для біонікаў, якіх я таксама яшчэ не бачыў ўвогуле. Для мяне новае. Што? Шестерні нейкія. Што? Што? Што адбываецца? Я нават сутнасць біоніка не ведаю, каб вы разумелі. Я... Чым сутнасць таго DLC не уяўляю. Так. Ага. Гэта кампактны дисчарджер, гэта калі вось гэтыя электрычныя штукі ў іх запихнуць, то можна атрымаць сабе электрычнасць. То бок перавазіць электрычнасць можна. Добра. Давайте возьмем сабе ўсё ж такі... Блин, ну, у меня там раслін навокал самых просто диких раслін не хапае, ў прынцыпе. Пакуль я не толькі яны патрэбны былі, але фермерства, мне падаецца, тут будзе вельмі важным. Ну, вось таго, што я бачу, у нас не індустрыя будзе першаснай штукай, а якраз такі будзе раслінкі. Вось, але зноў жа, я не ведаю, я не упэўнены, як з гэтага штосьці атрымаць, таму што усё новае. Ну, то бок, я не вельмі упэўнены, якія ланцужкі я магу рабіць. Зараз.
Давайте. Ага. Можна робити предмети. Нам вопратка бы не блага была бы, правильно? Усё ж таки гэта штука можа быць важна. Давайте вось одну такую возьмем спачатку, а потым пойдзем паглядзім яшчэ і фермерства. Так. Плавилка льда. Давайте буду... Блин, покой. Я жадаю дзверы сабе. Можна мне дзверы, калі ласка? Толькі дзверы, хутчэй за ўсё, мне метал патрэбны, а металла ў мяне... ніякага няма. Я просто сабе жадаю дзверы, якія не будуць прапускаць мне цяпло просто так лёгка. Ну, я не тое, каб бачу, каб тут награвалася нешта. Мінус 23, унутры 25 звонку. Ну, розніца невялікая. Так, даследаваннямі няхай займаюцца. Давайте плавілку тады сюды же поставім. Што яна выкарыстоўвае? Яна дрэва выкарыстоўвае. Ну давайте, няхай. Пакуль разбіраемся, ўсё, не здзіўляйцеся, што яно тут просто ўсё панапіхана. Я ставлю літаральна таму, што я пакуль разбіраюся, потым гэта ўсё разнесу ў розныя месцы, а потым разбяромся. Гэта у нас награвальнік яшчэ адзін. Пакуль мне аднаго хапаю, ён не той, каб далёка ад іх, правильно? Ён не выглядае так, быццам бы яны мёрзнуць вельмі моцна. Ну вось ты мёрзнеш. Руді Штольцаўна. Ну ідзі, пагрэйся. Кальда ўжо пайшла працаваць, так? Не, яшчэ не працую. Яна зараз дрэва збярэ яшчэ. А мне плавіць лёд... Мне вода... Колькі? Мне ёсць нейка па рэсурсам. Што у нас па рэсурсах? Пабачыць усё. Вода. Вода вось яна. Давайте будзем паказваць сабе вады, бо яе пакуль няма амаль ніякай. Пусть няхай заўсёды паказваецца. Так, пачысціць новенькае ўсё прыбяром. Няхай толькі вода і будзе. Руді Штольцаўна, ўсё ў парадку. Няма за што бянтэжыцца. Руді, калі я казаў, што Руді Штольцаўна будзе займацца ў асноўным электронікай, ты, каб ты разумеў, самая электрычная штука, у нас электранічная, ага, вось, гэта дынамамашына. Таму ты ў асноўным будзеш круціць дынамамашыну. Спецыяліст па круценню яе. Закруціш яе зусім. Так, ежа. Ежа важная штука. Электрычнасць. Да яе таксама правядзём. Усё трымаецца будзе... Усё на Рудзе будзе трымацца, разумееце? Руді Штольцаўна будзе круціць дынамамашыну, а гэта наша асноўны прыбытак электрычнасці зараз. Збіраць я іх паставіў на Харвест ужо. Вось яны. Усё збіраецца. Так, можна раздрукаваць. Што мы можам раздрукаваць? Давайте яшчэ... Не, нам новага дупліканта не патрэбна, мы яшчэ не ўпэўнены, як баланс гульні працуе. З новымі дуплікантамі трэба быць асцярожным. А вось прыгожы касцюмчык. Руді Штольцаўна. Дзе ты там? Дзе ты? Вось ты. Калі ласка, вось табе. Будзеш прыгожа выглядаць. Няма чаго гатаваць. Я разбяруся. Мне патрэбна пакрыху працэс. Ну, я не ведаю, а я ў працэсе зараз навучання. Я пабудаваў, і я пагляджу. Ну, я як бы не сляпы. Я магу аб гэтым даведацца, мне проста патрэбны час. Усё. Так, да стварэння каланіяльнага рэху ўжо недалёка. Ну, ціха там. Так, глядзім. Ну і ты так-то маеш рацыю. Ну, так, сидзім. Тут ніякай праблемы. Просто што мне патрэбна самому зрабіць свае памылкі, інакш атрымліваецца, што не я гуляю гульню. Вось у чым праблема. Шубу з таго касцюму можна зрабіць. Там, дарэчы, станцыя, вось якое... даследаванне мы ўжо, дарэчы, скончылі. Я жадаю станцыю пабудаваць, паглядзець, што можна, якія касцюмы я магу зрабіць, бо шубы, мне падаецца, гэта вельмі актуальная штука.
Касцюмы там не толькі патрэбны былі раней, на гэту штуку можна, дарэчы, разабраць увогуле. Пакуль мы будем просто з дзікіх раслінак жыць. На першы час нам хопіць. Так, вось яна, станцыя для крафта. Замест нашай ежы гэтай. Давай, разламай яе ўжо. Ну? Што там так доўга? Ось, нарэшце. Так, гэта добра DLC, тут цікавыя нестандартныя старты, баланс ресурсаў. Для мяне ўсё новае, я гляджу і такі... Я ніколі не гуляўся нават... Там жа ёсць магчымасць абраць па тыпу халодны астэроід, але я ніколі не пачынаў з халоднага астэроіда, таму што заўсёды яго лічыў трошкі, ведаеце, чыцерскім. Таму што ў асноўным, у большасці сваёй гульне, для тых, хто ну, не знаёмы з гэтым самым, з Oxygen Not Included, у вас у сярэдзіне вашага як бы гульні, такой мидгейм, скажем так, гэта праблема цяпла, таму што ўсё награваецца. Вы пачынаеце сваю індустрыю будаваць, і ў гэты момант у вас раптоўна ўсё пачынае перагравацца. Таму кантроль цяпла гэта ператвараецца ў вашае як бы асноўнае, чым вы займаецеся. І калі вы авалодаеце там ужо ну даволі прасунутым гульцом станеце, для вас нават вулканы будуць не праблема. Вы такі вулкан, а чаму рэнна вы будзеце бегчы да гэтых вулканаў. Гэта вельмі па тыпу досведу гульца у гэтай гульне вельмі ўплывае. Ну то бок тое, што вы ведаеце, як вы разабраліся, як гэта працуе, і ваше асабістае як бы паразуменне, як усё працуе, яно як бы і ёсць ваш, скажем так, пашырэнне вашых магчымасцяў. Гэтая дрэва тэхналогіі, якое зараз ачыніў, гэта такое, ну яно не вельмі складанае яго там адкрываць гэтай тэхналогіі адносна. Вось, у асноўным важна вашыя веды наконт таго, як працуюць сістэмы ў гульне, што можна пабудаваць. І вось канкрэтна гэта зараз мне разбівае абсалютна ўсе мае веды, таму што я не ведаю, як выжываць у халодным клімаце, я не ведаю, што мне рабіць без, ну, без стандартнага як бы біома, у якім звычайна ўсё з'яўляецца. Там было ўсё для мяне збалансавана. Тут як бы таксама, не тое каб катастрафічна, але вось я запакаваўся адразу вось у такую штуку і там грэюся. І я не упэўнены, як яно далей пойдзе. Бегчы да вулкану, каб кінуць туды пярстёнак, расплавіць яго і спадзявацца, што гэта будзе яшчэ вулкан, які будзе табе даваць метал потым. Таму што, ну, кантроль якраз такі вулканаў і вось, ну, шмат чаго, карацей, такога, ты якраз такі такім займаешся, і гэта самае крутое, то бок ты літаральна потым спачатку ты змагаешься з асяроддзем, а потым ты змяняеш асяроддзе пад сябе, ты яго выкарыстоўваеш як ты жадаеш. Вось. Я жа зараз абсалютна як новы гулец. Ну, то бок вы тое, што вы назіраеце, мне ёсць досвед гульні, але пры гэтым я быццам бы не ведаю абсалютна нічога, і мне пакрыху патрэбна разабрацца, вось, ну, даць сабе час. Можна расклад зрабіць, каб спалі ў розны час. Я разумею, але, дарэчы, я ніколі гэтым не карыстаўся. Ну, таму што я не ведаю. Мне не патрэбна. Тут адваротная сітуацыя, але тэмпература такая, што хоць вулканы адчыняй. Ну, вось, вулканаў пакуль, дарэчы, давайце зараз скарыстаюся трошкі. Я бачу хоць нешта падобнае на вулканы, так, дзе на нашы... Блін, я в твіттеры нават... Во, матэрыялы. Не бачу нічога падобнага. Я не вельмі блізка, я толькі адчыніў, і малападобна, што я пабачыў тут нейкае, хоць нейкае месца па тыпу вулкана. Я зараз, калі зраблю, я патлумачу, што я раблю. Зараз спрабую знайсці адну рэч. Я не бачу нічога такога. Нічога нават падобнага на тое, што мне патрэбна. Не, пакуль не бачна. Альбо я сляпы, там шмат чорнага, вельмі складана зразумець. Што я шукаю? Я шукаў месца, тут кожны раз, калі у гульне, калі генеруецца месца па тыпу вулкана, то пад ім робіцца 4 блока, адзін да аднаго такой, раз, два, тры, 4. 4 блока матэрыяла, які нельга разбурыць, то бок яму як бы заўсёды ёсць база. Вось. Усё астатняе як бы ў гульне, ну, у асноўным ўсё разбураецца. Усё разбураецца, акрамя вось гэтых блокаў. Вось. І гэтыя 4 блока, яны выдаюць, што там дзесьці закапаны вулкан. Ты можаш здагадацца. Спірт, так, дарэчы, этанол.
Океан этанола. Ну, почекайте, этанол гэта ж не абавязкова алкаголь, правильно? Хто ў хіміі шарыць? С2H6O. Этанол. Хімічны кампанент у вадкім стане. Замярзае пры мінус 114 градусах і испараецца пры 78. С2H5OH. Добра. Гэта не той спірт. Так, тэхналогіі. Ежа я ўжо таксама зрабіў, а станцыю я не пабудаваў, так? Давайте адразу адчынім вось гэтую штуку, яна будзе карысна нам потым. Это наша першая індустрыя, я разумею, што нам не вельмі патрэбна, я яшчэ не разабраўся, але я ведаю, што нам потым спатрэбіцца. Powerbank можна зрабіць толькі. Ну і ўсё. О, внешні выгляд можна пазмяняць. А давайте новыя выгляды. У вас таксама ёсць внешні выгляд свой, не? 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 У тебя. О. Нейкая супер-пупер. Кібернетычная. Карацей, вось гэта ўсё херняка. Мне патрэбна цёплае нешта. Для таго, каб цёплае. Я так ожидаю іх карацей раньше завесці за гэтымі жывёлкамі. Я только не ведаю, блин, мне ж раньше там яшчэ даследавацца, каб завесці это. Я могу іх просто сабе у калонію пусціць, ну, дзікіх, як бы, няхай носіцца. Але пры гэтым вось канкрэтна раньше зрабіць яшчэ прыйдзецца памудохацца трохі. Так. Добра. Што мне патрэбна? Ежа. Праблема з ежай ўсё яшчэ не вырашана. Як бы, ну, я не ўпэўнены, мне хапае вось гэтых вось яблыкаў ці не. Вы не збіраецеся іх збіраць? О, дарэчы, наступную тэхналогію патрэбна... Давайте зараз нават. Гэта індустрыя не настолькі важная. Мне вось грыль патрэбны. Няхай будзе грыль. Адразу. Паскараем, бо мне не той, каб шмат чаго рабіць. Я нават не ўпэўнены, што мне можна зрабіць у гэты момант. Так, можа прайсціць па будынках, яшчэ можа ідэі, якія з'яўляюцца. Драўляныя гэтыя. Паветра ў мяне хапае. Што тут такое? Гэта... Ага. Можа, давайте пабудуем ім туалеты нармальныя, а то неяк яны, як гэтыя, як ненармальныя. Давайте туалеты. Хоць туалеты зраблю. Так, вось давайте яшчэ тады гэта зробім. А няхай яны будуць тут. Туалеты я зраблю дзесьці ўнізе, вось тут, напрыклад. Нормально, мне падаецца, будзе. Вось так. Я гэта ўсё замяню на блокі са снега, буду пакуль са снега будаваць. Блин, трэба одну рэч рабіць. Мне пашырыць... Не, давайте... Няхай яны просто выкапаюць гэтую частку пакуль. Акіну як ёсць. Тут можна трошки таксама... Я першапачаткова пабудаваў. Давайте трошки перабудую адразу лес, каб ім зручней было. Ось так. І я яшчэ гэтую шахту пашыру, каб прасцей паветра хадзіла туды-сюды. Я не памятаю, гэта раней была. У першых версіях гульні была праблема ў тым, што вам патрэбна было пажадана, каб нармальна хадзілі газы ўверх-уніз, вам патрэбна было як мінімум 2 блока ў шырыню, у ідэале 3. Таму праходы рабіліся вельмі шырокімі заўсёды. У 3 блока, у ідэале. Я зараз, дарэчы, у 3 зраблю, па старынке. Па-старому як было. Яблыкі грыль. Вось я і думаю, можа, запячэм яблыкі. А беру скринник, каб яблоки туды носили. Докладно. Давайте, все, что можно есть, туды. И вось гэта няхай будзе. Для нормального туалета трэба вода. Но яны будут снегом подтираться, все нормально. Тры блока рабілі пад 6 трубы. Ну, труба табе не тое, каб крытычна патрэбна. Але 3 блокі
у пачатку для нават у пачатку калоніі для гэтага самага зручна пра трубы ў сэнсе пра якія дарэчы я імі амаль ніколі не карыстаўся яны з'явіліся я ўжо прызвычаюся гуляць без іх і яны з'явіліся для мяне пазнавата ў гульне то бок я ўжо амаль не гуляў яе вось я ведаю што гэта было па тыпу гаворка зараз пра там не ведаю 6 гадоў таму назад 7 гадоў не ведаю можа больш калі я там выйшла увогуле ў але вось пра гэта гаворка усё яшчэ карысна добра я ў асноўным зараз для паветра але зноў жа я не ўпэўнены то бок пры звычайныя калоніі шырокія прасторы ты не баішся іх ніякай праблемы зараз мяне бянтэжыць што тэмпература вось я не ведаю як гэта ўплывае хочацца зрабіць чамусьці ўсё вузенькім такім можа гэта памылка можа гэта неправільна дарэчы лесвіцу мне аксіліт вось гэта шкада яшчэ трохі давайте вось так зробім каб аксіліт трошки працаваў які тут сабраўся бо потым я хутчэй за ўсё гэту лесвіцу перанясу вось сюды і тут буду просто блачок рабіць жылы паўнавартасна і тут каб было ім там зручней лесвіца вось так і вось так што мне не ціскаць сёння столікі для ежы добрая ідэя але я бы адразу рабіў залю і я бы залю зрабіў блізка 10 каля сна і каля умывальнікаў па тыпу каб адразу планаваць нешта на будучыню не ведаю мы сёння хутчэй за ўсё не халеры на будучыню там не паспеем але хочацца ўжо адразу паўнавартасную сталовую такую рабіць што я тут бачу гэта сінтэзатор я ж не скокну так далёка правильно прасунутая электроніка прасунутыя тэхналогіі я не памятаю што мне для іх патрэбна мне патрэбна станцыя ў першую чаргу так вось гэтая давайте карацей ідзем далей у індустрыю трошки і потым яшчэ тэхналогія сабе адчынім наступны ўзровень вось аксіліта дарэчы я ніколі столькі не бачыў да халеры плюс яшчэ вось гэтыя раслінкі якія аксіліт робяць для тых хто не ведае карацей у вас гульня агульна так для тых хто для каго гэта выглядае як бязглуздзіца нейкая што гэты чалавек робіць чым ён займаецца гульня у прынцыпе пра рэсурсы так і што вы як вы імі будзеце распараджацца і ва ўсяго ёсць як бы фізіка скажем так але фізіка не там супер глобальная а яна па квадратах зроблена то бок у кожным квадраціку ёсць свая нейкая халера вось напрыклад тут паветра знаходіцца у гэтым знаходіцца лёд і гэтак далей як вы бачыце ўсё такое квадратненькае за гэтага і атрымліваецца вось і вы як бы займаецеся ў асноўным сваім кантролем рэсурсаў а рэсурсаў у вас абмежавана вам для жыцця патрэбна ежа вам для жыцця патрэбна паветра для жыцця патрэбна тэмпература вось і гэтая скажем так глобальная тры рэчы вы імі і займаецеся у прынцыпе балансам іх заўсёды але што бы вы не зрабілі якое бы дзеянне вы бы рашэнне прынялі гэта ўплывае на баланс экасістэмы навокал то бок напрыклад вы такія давайте-ка я сабе зараз мы напрыклад будзем выкапваць і здабываць лётам альбо я пабудую сабе пачну рабіць дарэчы самая духа мне падаецца пачнецца калі я індустрыю запушчу а я хутчэй за ўсё не паспею сёння таму што я разбіраюся вельмі доўга напрыклад вы пачнеце будаваць індустрыю такія мне патрэбны метал на новыя штукі вы такія давайте вось здабываць метал і плавільня будзе разыгрываць наваколле і раптоўна у вас увесь гэты у мяне вось гэты астэроід ён ледзяны так ён раптоўна ўвесь плавіцца пачне таму што тэмпература стане ўжо не мінусовая а нармальная і ўсё гэта просто ў акіяны раптоўна пераўтворыцца і ёсць напрыклад пра аксідіт пра які я кажу гэта не існуючыя такія элементы які камень які выпрацоўвае можа існуючы не сумняваюся што такі існуе вось які дае нам тлён гэта скажем так гульнявы дапаможнік нам для пачатка ён не бясконцы ён дае бачце вось он працуе ён надае тлён мне ён дадае мне тлён трошки ў атмасферу цудоўна гэты тлён потым ідзе ў нашых дуплікантаў яны ім дыхаюць і мы атрымліваем СО2 як у рэальным жыцці вось
І гэтага аксіліта тут да халеры, бачыце, цэлыя залежы гэтага аксіліта тут бачна, яго бясконца нейкая колькасць. Вось, плюс ёсць раслінкі, якія гэтыя камянюкі і робяць. Дзіўная халера. Паказаць арэгані арэгану? Дзе там яна? Арэгана вось. Вось яна працуе. Мясцовая арэгана, вось яна. Зараз займаецца даследаваннямі. Ну, займалася. Яе месца на даследаванні занялі ўжо. Руді Штольцовна перахапіла, і арэгана пайшла ўніз. Ёй падабаецца лёд мясцовы. Так, тут табе больше ресурсаў на старце даюць, 20 тонн дрэва, а шмат аксіліта. Але яно ўсё не бясконца, трэба штосьці прыдумаць для таго, каб вяртаць. Так, і ў гэтым, дарэчы, ну, для тых, хто, зноў жа, для астатніх, таму што для тых, хто ведае, як працуе гульня, у прынцыпе, ўсё зразумела, тое, што я раблю. І я думаю, для тых, хто яшчэ і шмат гулялі, для іх капец, як павольна штосьці раблю. Я на паскарэнні зараз спецыяльна не запускаю, таму што сабе паспяваць і патрындзець яшчэ паспяваць з вамі. Вось, арэгана зараз круціць нам машыну. Электрычнасць нам выпрацоўвае. Мы без яе аніяк. Вось, рэсурсы, так, любы рэсурс у гульне канчаецца. То бок ён ідзе на штосьці. І перарабляецца ў штосьці. І ў выніку вы можете атрымліваць з карыснага рэсурсу, у вас бясконца можа набірацца чагосьці, што вам не патрэбна. Каб прыдумаць, каб усё гэта працавала і як вы зробіце вашу баланс вашых сістэм у гульне, каб усё не развалілася і вы не памерлі. У гэтым як бы і сэнс гульні. Вы займаецеся балансам як бы рэсурсаў, то бок і сістэм, якіх вы робіце. І пачынаеце вы з нейкага простага, напрыклад. У вас ёсць, ну, у звычайнай гульне, ну, зараз нам гэта неабходнасці няма, але ў базавай гульне, калі вы пачынаеце, самае базавае, гэта чаго мне будзе не хапаць, гэта тлёну. І калі тлён скончваецца, і вы атрымліваеце СО2. Але ў гульне ёсць спецыяльныя водараслі, якія вы можете зрабіць, якія патрэбна паліваць, і тады яны будуць з СО2 рабіць назад тлён. Праблема вырашана. Але яно патрабуе вады. Вам патрэбна вада. Вы знаходзіце вады, а вада не бясконцая. І вы шукаеце, якім спосабам здабываць сабе вады. І вы знаходзіце, напрыклад, брудную ваду. А для таго, каб пачысціць брудную ваду, вам патрэбна яе апрацаваць. І яшчэ электрычнасць. А электрычнасць таксама патрабуе нейкіх рэсурсаў. І ўсё вы пачынаеце рухаць біосістэму навокал і асяроддзе. Вы пачынаеце браць рэсурсы, якія, напрыклад, а СО2 можа быць насамрэч карысным, і вы СО2 для чагосьці пачынаеце выкарыстоўваць. Яшчэ што-небудзь даведаваецеся. І вось па-краху вы пачынаеце ствараць нейкія свае ланцужкі, колы нават, цыклы ўсяго таго, што ёсць у гульне, каб кантраляваць, панаваць над вось гэтым асяроддзем. Вось прыкладна так. І ў гэтым як бы і прыкладаць гульні, вы гэтым і займаецеся. Так, палепшанае даследаванне. Палепшанае, што яно там патрабуе? Вось яно патрабуе мне вады, так? І вось зараз мне гэта будзе вельмі карысна. Плавінне вады. А ў мяне няма ніякага танкера з вадою. Пачакайце-ка, плавільшчык вады. Я ж не магу сабе... Ах ты ж халера, ты гульня. Я зараз зразумеў. Карацей, глядзіце, якая штука. Ну, мне гэта ў галову не прыходзіла дагэтуль пакуль. Бачыце, у мяне тут ёсць вада. Расплаўлены снег там, альбо лёд, альбо што там, чым займаецца гульня. Мы атрымалі ваду, так? Звычайна, у звычайнай гульне, вы такія, зраблю-ка я сабе здаравеннае сховішча і робіце такой рэзервуар з вадою гіганцкі. Вось, і ўсё было бы нармальна, але ёсць невялічкі момант. Вода тут замерзне нахрен. То бок здаравенны рэзервуар з вадою я сабе дазволіць не магу. Мне патрэбна месца, якое разагрэтае спецыяльна для таго, каб рабіць такі рэзервуар. Нават калі маленькі рабіць там супер сціснуты рэзервуар, гэта будзе паскладаней. Ён патрабуе, каб яго ачысцілі. Як бы яго... Блін. А дзе хаваць тады ваду? Я зараз буду думаць над тэхналогіямі, якія я ніколі не браў. Так. Ну, браў, але ніколі не займаўся. Так, гэта хованка. Аўтаматычныя сябры, дроны нейкія, ёмаю.
Так, это у нас ракеты. Ракеты. Пум-пум-пум-пум-пум. Ты что такое? Я не ведаю, что это такое. Так, вадкости. Вадкости йдуть сюди. Добре, але. А где была хованка некая для воды? Просто вот он, резервуар, и он далеко. А потом еще перегревать. Так, почекайте. Насамрэч, амаль усе ресурсы восполнены. Так, гэта так, але трэба ведаць як. Базовая вода з езераў, соль, пясок і гэтак далей. Так. А потом еще переграваецца. А потом ты будуеш сабе цыклы з аквіфаерамі некімі. Дзе яны там? Ладно, неважно, карацей. Для тых, хто ведаюць, вось яны. Акватюнерамі, вось, выбачаюся. Робіце цыклы для того, каб астужаць тэмпературу з 500 градусаў на нармальную тэмпературу пакаёвую. Тут паверхня планеты мінус 70 градусаў. А калі, мне падаецца, ядро, дарэчы, у мяне ледзяно. Я не ўпэўнены, які мадыфікатор я ўзяў, я там не вельмі уважліва глядзеў, калі шчыра, калі ствараў. Недахоп металлу, велізарныя леднікі, замёрзлае гэтае самае ядро і металічныя пячоры. Вось такое у мяне мадыфікатары. Не трэба нічога награваць, да глядзі. Я про тое, што гэтую самую, вось гэтая вада, ўсё добра. Яна вось, ну я так разумею, яны могуць ёй карыстацца, і ўсё ў парадку. Але ёсць нюанс, я не магу сабе рэзервуара здаравеннага зрабіць, як я звычайна раблю. Мне патрэбна, я зараз бясконца займаюся тым, што раблю нешта не так, як я звычайна раблю, і ў мяне трошкі галава ламаецца, каб вы разумелі. Так, вось гэта акватюнер і турбіна, стандартны набор для тых, хто ведае, як гэта працуе. Вось гэта. На цыкле турбіна плюс акватюнер можна значна спрасціць сабе гульню, але гэта трэба разабрацца, яна не вельмі складаная сістэма. Але, зноў жа, гэта для ўжо... Я бы сказаў, гэта для прасунутых гульцоў. Ну, такіх прасунутых канкрэтна ўжо гульцоў. Так, пакуль базава раблю, тут будзе. І адзін туалет сюды паставім. Дам яшчэ гэтаму аксеріту папрацаваць. Дык будзеш рабіць ваду пад патрэбы. Дык я разумею так, я яго проста пакіну і не буду кранаць зараз. Ну, мне няма патрэбы зараз рабіць нейкую, ну, вадасховішча спецыяльнае. Няхай яно будзе проста ў ёй, і яно будзе забіраць па патрэбах. Новы квест асноўны. Ну, вось, дарэчы, з квестамі я ўсё яшчэ мала знаёмы. То бок нават проста са звычайнымі. Таму што, зноў жа, гэта... Блін, на льду паслізнулася зноў. У іх жа не было такой магчымасці раней паслізнуцца на льду. Правильно? Гэта новая фішка. Таму што не памятаю, хоць хаця бы раз у мяне нехто падаў за гэта. Так, яны тут у нас могуць спакойна карасцца, а аксеріта у нас дастаткова. Даўно ўжо ёсць. Ну, добра. Так, ты у нас не вельмі голодны. Только што паеў. Ну, добра. Я з іх магу здабываць дрэва, таму, можа быць, нам варта зрабіць раньше, на якім будуць і яны вадзіцца, і мы будзем вось гэтыя самыя яблыкі, карацей, вырошчваць. Я думаю, тады, глядзіце, з дрэвам у нас тады ёсць магчымасць запасавых дрэва тут так шмат, і гэтыя жывёлкі у нас будуць для васпаўнення якраз такі гэтага дрэва. Мне падаецца, гэта гучыць як план. Мы зараз па тэхналогіях дабяромся да... Ачысціць патрэбна, У нас туалет засраўся. А чаму я не магу? Мінерала не хапае. І вось для гэтага мне і зроблена у паветра атручанае перарабляць, так? Таму што станцыю звычайную мне нават не зрабіць зараз. І яе шмат спатрэбіцца, так, дзе там? Блін, яна.
Sublimation Station. Доброго тобі дня, Руді. Ось, оп, послизнулося. Смішно. Так, давайте тут уже знову закрию. У мене є, я трошки зараз думаю, мені потрібно перепрацювати, ось це, з туалету забрати потрібно, ну, почистити туалет, коротше, так? Раніше можна було робити компостні ями, ось це, супер легко. Для цього мені потрібні чисті мінерали. Але у мене мінерала, як мінерала, я увогуле не ведаю, де мені його взяти-то. Железная руда есть. Вось граніт. Давайте до граніта доберемося тоді. Із граніта зробимо. Просто я не вельми ожидаю там перероблення, просто у повітря брудне зробити, тому що брудне повітря... Ну, же мікроби ж не така проблема тут будуть, правильно? Я просто думаю, что, ну, микробы не будут проблемой, потому что холодно нахрен, наверное, помирать будут. Так, добренько. Давайте гранит это сдобудем. Ага, мы яго яшчэ там, у нас хапае плотных. Не, это, так, это гранит. А чому ты? Гэта розныя типы. Добра. Гэта розныя типы камяня. Гранит мы не можем пакуль здабываць, потому что у нас досвіду няма. Давайте здольнасці тады. Что у нас? ЯЗ пазнічка. Капанне. Вось, ідэальна. Тое, што патрэбна. Зараз мы капаць гэта зможам. Так? Нормально. Часціць без ям бруд будзе на падлозе. Гэта вырашае праблему маю, бо я неяк зараз уже забыўся на вот як працую. Ну, я просто не задумваючыся, заўсёды не задумваючыся, будаваў сабе яшчэ гэтую... Аксаліт, я же магу просто на падлогу кінуць, так я магу ж яго выкапваць. Зараз выправце мяне, калі я не памыляюся. Аксаліт больш лепей, калі ён у сцяне, і ён тады больш эфектыўны. Калі ён не ў сцяне, ён менш тлёну выпрацоўвае. Або ты шипамі тут вынесці нельга, это ж болеч так падаць. Ну, я, дарэчы, не ведаю. Можа быць, дадалі, але... Прасцей проста асяроддзе зрабіць больш зручным. Ну, і ўсё. Гэта вырашае праблему. Ага, калі выкопываешь минус 50% матэрыялу, давайте тады не будем аксаліт пакуль ламаць. Добра. Я просто гэта, ведаеце, па старой памяці ужо карга-культ. Я не задумваючись такія рэчы рабіў, але калі аксаліта шмат, ён ужо нават перашкаджае, гэта зусім па-іншаму адчуваецца. Я адразу ім адзначу вось гэта ўсё выкапваць. Нехай выкапываюць. Дарэчы, тут і ўнізе можна ўжо тады. Раз такая справа. Новую тэхналогію, паехалі. Она может быть корыстным. Давайте до дверей доберемся, бо мне цікавіць зрабіць нейкую тэрыторыю комфортнай тэмпературы, скажем так. Ось, дарэчы, мікробы. Дзе іх там паглядзець? Где было... Вось, по-моему. Воины. Помирают микробы. Нормально, довольно хутенько, до речі, помирают. Хутчэй за ўсё за низкой температуры. Ну реально, мне падаецца, микробы, что-что, а микробы спачатку дакладна не будуць праблемай. І атруціцца будзе, ну, яшчэ тым пытаннем.
Так, тебе давайте разберем и переставим, новый туалет поставим. Где ты? Пламбінг, ось ти. Ставим 3, няхай пакуль будзе, і я ж могу поставить ім яшчэ... Во, руки няхай мыюць. То што яны? Ой, а ты чаго тут заскочил? Флокс. Флакс. Альбо як ты? Флокс. Ты заберешься назад? Ты же не заберешься. Бедненький ты мой. Флокс, ты же тут голодать будешь. А холера тут сюда забрался. Проскакал, блин. Я могу его зловить? А, ну, схапіць я його могу, але высадить яго у мяне пакуль няма такой штуки, так? Уже одного телескоп адчыніў, а яшчэ штуку для того, каб перасадзіць просто жывёлку назад не могу. Дикие не голодают. А, ну добро. Ладно. Нехай тады. Скачи, Флокс. Все в порядку тады. Чат кажа, что с тобой будет все в порядку. Когда ты помрешь, то я буду виноватить чату в этом. Так, яшчэ... О, блин, яшчэ больш прыгожы касцюм. Але... Крыху утяплення. Добра. Там крышечку больше выпадается утяплення, але гэта херня там. Ось ты, калі ласка, ты у нас хто? Руді Штольцовна. Арыгане касцюм спецыяльна не патрэбны, таму што арыгана добра сябе адчувае нават пры такой тэмпературы і ўвогуле камфортненька. Так, арыгана не мёрзне увогуле. Дзе там яе асабістасці? Не тое. Дзе там? Так, увогуле пофиг. Тепленько. Так, імунітет до холодного асяроддзя. Дадалі кнопку перасунуць для жывёлак. Добра, але патрэбна здольнасць жывёлагадоўлі. Дарэчы, наконт здольнасцяў. Ёсць у Руді Штольцаўны, заявіўся новы. Будаўніцтва, даследаванне, аперирование. Давайте аперирование. Хай будзе у нас... Нам уже спатрэбіцца потым падымаць цэлую індустрыю. Нам патрэбны нейкі аператор машин, у ідэале. Яшчэ зараз самае маё улюбёнае шапкі даваць усім. Так. Вось гэта капанне. І тут яшчэ каску наверх. У арыганы пакуль чамусьці няма скіла. Я ўздзіўлены. Чаму? Там трошки засталося до новага. Ваду налілі ў ракамынік. Цудоўна. Нарэшце. Так, давайте яму толькі на ўваход нам не патрэбна мыць руки, нам трэба толькі на выхад. Вось так зробім. Вроце можна трошки паскорыцца. Так, вось гэта мы яшчэ не дабраліся. Вось гэта далей больш падобна на звычайны біом. Ну, такі нейкі адбіты, як пачатковы ў мяне. Что там целый... Ё-моё, так близко. Целый биом урана. Ну да, радиация мы еще нам далеко. Давайте еще подкажем им прокопать вот так. Нехай копают. Так, ну, чаго-чаго, а паветра у нас пакуль хапае. Што я магу яшчэ зрабіць? О, я магу... А, так, трэба раньше рабіць будзе. Каб дрэва у нас запасы былі.
Разбяромся тады з кампостам зараз і будзем ладзіць ранчо, на якім будзем вырошчваць сабе вось гэтых жывёлак, флоксаў. Каб атрымліваць сабе дрэва. Толькі для ранчо нам спатрэбіцца дзве рэчы. Я зараз зраблю вельмі простенька ранчо, без нейкай там аптымізацыі. Буду вырошчваць там фруктики, каб яны не галадалі там. Дастаткова месца і няхай будуць гэтыя, як яны. Божухна, зараз мозг. Каб яны не галадалі і просто месца для здабычы дрэва. У асноўным не для ежы, а для дрэва. Таму што дрэва, я так разумею, мой, ну, гэта будзе васпаўняемы рэсурс, які я першы ў гульне, які магу зараз атрымаць, якім я магу атрымаць, у прынцыпе, бясконца. Адзінае, што мне трэба зразумець, то для гэтых яблыкаў патрэбна. Так, давайте ўвогуле у вікі пойдзем. Так, вось оно ёсць. Максимальная радиация. Добра. Жыццё, тэмпература. Ціск. Атмасфера. Фасфарыт. Якога даволі шмат, дарэчы, навокал. Ну і ўсё. І пры гэтым яны толькі кусцік аб'ядаюць. Ім не патрэбна... гэта чмурэнная калонія атрымаецца. Ну, гэта самае, раньше атрымаецца. Флок зваліцца? Не, ўсё ў парадку. Дык яны ядуць якраз такі вось гэтыя... Як іх? Во, яны ядуць кусты і з'ядаюць яшчэ самі яблыкі. Ось. Могуць яшчэ есць гэтыя самыя блосамы, якія стандартныя як бы раслінкі, але я так думаю, што мы тут іх не пабачым увогуле на нашым астэроідзе, таму я нават не спадзяюся. Як драконы ядуць? Няўжо? Ну, мы можам зрабіць тады одну ферму. Ну, пайка Apple, ну, па тыпу яблык гэты з'ядаюць. Яны ядуць яго і ядуць сам куст. 20 росту ў цыкл. А растуць тыя на працягу 3 цыклаў. То бок, у прынцыпе, на аднаго адзін куст. Ну, прыкладна такі расклад. Ну, аб'ядаюць кусты, так. Яны адначасова і аб'ядаюць кусты і з'ядаюць яшчэ фрукты, якія будуць з яго пародніну. Я думаю, я просто невялічкае раньше зраблю спецыяльна для іх. Ну, як бы там, дзе яны будуць аб'ядаць іх і расці. І прыкладна разлічу просто, каб хапала ім. Так. Блин, я пакуль дачакаюся, пакуль гэта як сядзіць, я ж нецярплівы, я не магу просто так сядзець і просто чакаць, пакуль яны ўсё зробяць. О, давайте гэтага Фокса уронім уніз. Ён гэтага зараз не чакаць будзе. Я тут якраз таки ферму і бахну тады. Невялічкую, зусім мікра-мікра. Ну, такую, ведаеце, для гэта, для задавальнення свайго. Я просто жадаю их разводить. Я спробую, не спробуйте патлумачыць гэта тым, што там эффектыўнасцю. Я для того, што яны прыгожы, я звычайна раньше раблю толькі для прикольных жывёлак. Акселіт не бясконца. Так, ну і пакуль ён тут апрацуецца, я там потым зраблю гэтыя самыя, якраз такі кампостныя. І можа могілкі там будуць. Ось, паглядзім яшчэ. Так, даследаванні. Ачыстка паветра. Можа спатрэбіцца? Не, давайте на раньше сканцэнтруемся. Я ж раньше ўсё яшчэ не магу зрабіць сабе. Я тут распавядаю пра тое, як я раньше зараз зраблю ачмурэннае, а насамрэч ні халеры я яго не зраблю. У сэнсе, станцыі. Не хапае станцыі... Прасунутай станцыі. Так, где там яна? Я забыўся. Ось ты? Мне дзікую... Ось цябе паставім. Пакуль месіва усяго. Это вельмі... Ну, калі ты ўжо ведаеш, што робіш, то ось гэта ты, звычайна, не робіш. Але я не ведаю, што я раблю, таму як ёсць. Паветраная маска...
Урановый пауэрбэнк. Окей. Технологии не хапает, так? А где музычка? Оля. Кому тихо? Так. Наша невеличкая ранча. Я не упомню, что место хопить. До речі, я нечто помиляюся зараз. Мені подається, потрібно на один блок вище зробити. Так. Зараз нехай тільки нижню частку побудую. Бо Spotify я ще не вивчив. А, я ну ж так працюю. До речі, давайте так, я ще нешта. Калі мы гуляем у Алана Вейка, я нахрен отключаюся і забываюся вам распавесці. У нас, у прынцыпе, я, калі б не быў лянутнай задніцы учора, то яшчэ учора бы выклаў. У нас ёсць новая версія перакладу на дыск Elysium. Ужо, як бы, дастаткова там матэрыяла. Это якраз такі новыя партрэты абнаўлёныя і некалькі яшчэ дыалогаў наверх. Гэта версія як бы ўжо гатовая, адзінае мне патрэбна яе было сабраць і выкласці на Nexus Mods, я гэтага не зрабіў. І можа быць зраблю сёння, паглядзім. Ну, хутчэй за ўсё, мне ўвечары будзе час. Вось, і я бы зрабіў гэта сёння, тады можа быць новая версія выкладу. Працэс ідзе, працягваем працаваць, як ну, нічога не спыняемся, ідзе працэс далей. Музыка адбойных малаткоў. Дык вось, нешта няма, ні халеры. Хоть бы адбойныя малаткі былі. Вось, робім пакрыху, працэс ідзе і не спыняемся. У нас... Я там гляджу, у нас на падыходзе яшчэ будуць прыкладна 3 дыалогі. Прыкладна. І яны пайдуць у наступную версію 10 праз тыдзень, праз паўтары. Але яны яшчэ да канца не скончаныя. Некаторыя з іх даволі вялікія. Там ёсць адзін здаравенны... Памятаеце, я ўзгадаваў дыалог з трупам. На жаль, ён не трапіць і ў гэтую версію, таму што ён здаравенны і на яго проста на час на рэдактуру яго няма. Вось ён адзін з самых гіганцкіх у гульне, ну адзін з... Ёсць побольш і значна больш, але ён гіганцкі, карацей, і вось, але ён вельмі важны. І вось яго патрэбна яшчэ рэдагаваць. Як бы яго драфт ёсць, трэба яшчэ і апрацаваць. Пасля таго, як будзе працаваны, трапіць, калі будзе гатова. Калі гатова, тады будзе гатова. Я гляджу, у нас, дарэчы, ежа скончылась нахрен. Я зараз тут такі весёлы займаўся сваімі справамі і зразумеў, што прадзяваў усё нахрен. Здаецца, тут гук павялічваецца разам з зумом. Трохі ўплывае так. Але музычка, звычайна ж ёсць музычка па тыпу таго, што яны робяць. Там звычайны працоўны дзень і проста адыгрываецца. Ага, мы не можам даследаваць тое, што я жадаю даследаваць. У нас не хапае крутога чалавека для гэтага. О, арэган, дарэчы, умее. Так, грыль. Няхай будзе. Дарэчы, наконт грыля у нас, дзе ён? Электрычны грыль. Халера, месца не хапае. Дзе бы вас так прыдумаць? Давайте, гэта літаральна просто пакуль усё на часовых рашэннях пакуль робіцца. Вось сюды херакнем. Просто зверху паверх такі зробім, і там будзе грыль. Ніхто не чакае там грыля, але я яго там зараблю. Блин, мне падаецца, і не халера у мяне там... Мне электрычнасці зараз будзе ні на што не хапаць. Я зараз сабе жа пастку раблю. Потым буду перарабляць гэта ўсё, але зноў жа, я пакуль разбіраюся, мяне больш... Ну, я не ўпэўнены, што я раблю, ведаеце. І ў гэтым як бы працэс майго навучання. Трэба арэган даследаванне вучыць. Дарэчы, мне падаецца, я спецыяльна кагосьці абраў, хто зацікаўлены. Так. У мяне ёсць хтосьці з здольнасцямі да даследавання.
Во, Руді Штольцаўна у нас. Я спецыяльна я пакуль Руді Штольцаўне толькі кінуў гэтыя самыя працу з машынамі. Вось, таму што у нас якраз такі ёсць ён, ну ён гэты самы генератор. Я жадаю, каб быў хтосьці, хто спецыяліст па генератарах і хуценька мог бы яго апрацаваць. Так што Руді Штольцаўна у нас будзе займацца якраз такі навукай. А што для шапастых яблыкаў трэба? Давай-ка паглядзім. Для яго, па-мойму, толькі фасфарыт. І ўсё, больш ні халера не патрэбна. Так, патрабуе фасфарыт. Усё, больш нічога. 5 кілаграмаў у цыкл. Даволі шмат, насамрэч. Ну, гэта даволі хутенька сыдзе. Так, пачакайце, тут быў флокс. Куды ён падзеўся? А, ён упаў у саму-саму низ, я зразумеў. Так, можна паскараць. А няўжо я прадзяўбаўся? Так, раньше ніякага не будзе пакуль. Пакуль у мяне... Для раньше мне патрэбна палепшаная навука. Для палепшанай навукі мне патрэбны спецыяліст па навуке гэтай і вада. Спецыяліст па навуке гэта ў нас Руді Штольцаўна. Але мне патрэбна дачакацца, пакуль у яе будзе дастаткова досведу. А досведу у яе яшчэ 4000, амаль увесь узровень накапліваць. Так што гэта доўга яшчэ. Добра, з ежай. Ежа трошки выправілася, але нам патрэбны грыль. Мы можам... Што гэта такое? Закапала адзін будынак. Грыль у нас ёсць, зараз з грылем разбярэмся. Няхай, каб не залазілі, а дадатковую анімацыю не гублялі. Гэты пакой, не гледзячы на тое, што ён абакрываецца ўвесь гэты час, ён увесь гэты час працуе. Дрэва яшчэ нармальна. Ён абаграваецца ўвесь гэты час, і тэмпература ў пакоі не нагрэлася ні халеры. Звонку 24, унутры 21. А, не, пачакайце, тут унізе 30 у некаторых месцах. Можа, ўсё ж такі... Ну, паказвае, што дае. Колькі ты аддаеш? Можна даведацца, колькі канкрэтна... А, я ж магу паглядзець у інфармацыю. Колькі ты аддаеш? 20... Я не памятаю, колькі гэта. Гэта шмат ці не? 20 кіла DTUs. Я не ведаю. 20 кіла DTUs. Гэта у мяне... А у мяне для параўнання няма тэхналогіі ніякай. Мне патрэбна ў тэхналогіі лезці. О, дарэчы. Іншых жывёлаў. Ну, слухай, я тут пакуль даследаваннямі амаль не займаўся. Мне бы яшчэ паглядзець тэрыторыю. Ну, я ўсё права пакуль. О, вось, новенькая, не бачыў. Бамас. Вось гэта зайцатрус. І клысты зайцатрус. Вы паглядзіце на яго. Што ты у нас такое? У іх ёсць мутацыя, так? Я так разумею. Так. Ага. Я зараз вам жадаў зрабіць одну штуку і літаральна прерваўся на гэтай фразе, што трэба пашукаць. У меня есть для вас крутая рэч новая. Ніколі яшчэ не рабіў. Але мне патрэбна трошкі падрыхтоўкі. Зараз я вам спецыяльна не кажу, што гэта. Трусамамант. Блин, гэта трусамамант. Реально. Давайте карцей. Блин, я просто не жадаю з паузы здымаць. Давайте я вам нешта прыгожае пакіну пакуль. Вось так будзе. У вас будзе флокс на фоне. А я, калі атрымаецца, дайце мне момант. Мне літаральна... Мне некалькі хвілін патрэбна падрыхтоўкі. Бо, можа, гэта новенькая халера. Я учора нешта паклупаўся. Гэта, насамрэч, атрымалася не зусім спецыяльна. Як бы
сэнс быў у падрыхтоўцы да стрэма па катлетках. Ён, нагадваю, ён усё яшчэ ў працэсе. Я рэальна, я раблю, калі атрымліваецца. Я не хлушу. Я рэальна падрыхтоўся. І гэта як частка гэтай падрыхтоўкі. Учора былі эксперыменты. І вы зараз пабачыце, што прыдумалі. Арэгана, не палі. Мне патрэбна просто час, і тут галоўна не спужаць. Бо штука такая, я не вельмі як бы майстар. Так, зараз гэту ўсю халеру. Гэта патрэбна, ну, гэта не імгненна, але зараз я зраблю. Так. Десьці. Была кнопка. Во. Шукаю, дадаць. Зараз вам усё будзе. Так. Я ўсё не зрабіў не тое. Зараз. Так. Тут яшчэ наладзіць патрэбна трохі. Зараз усё будзе. Трымайцеся. Опа. Зараз. Опа. Усё. Тихо. Не пужаць. А дзе? А чаму прылада не працуе? Працуе. Глядзіце, справа знізу. Ёсць. Дадаў. Трэба не напужаць толькі. Гэта яго скрыня, ну, гэта літаральна у мяне злева на стале. Гэта яго скрыня. Ну, насамрэч, гэта іх агульная скрыня. Каб вы разумелі, злева тое, што там не зусім у кадры трапляе, гэта лежанка. Але, ну, якая нахрен лежанка, калі ёсць скрынка, правильно? Ось, будзе у нас тут. Добра, працягваем далей. Няхай ён там спіць, адпачывае. Ось, калі збяжыць, то можа выключу. Ось, ёсць яшчэ Фрэя яшчэ ляжыць з іншага боку на доміку, але туды я не ведаю пакуль яшчэ як камеру паставіць, я не эксперыментаваў, і я думаю, што калі яна вельмі не любіць здымак, яна калі бачыць тэлефон на яе накіраваны, яна адразу такая нахрен гэта ўсё, я пайду адсюль. Просто яна робіць усё, што яна хаваецца карце, яна не любіць папарацы, і это трэба лавіць. Так, трусамаманты даюць фасфарыт. Ну тады я магу тэарэтычна, а што яны патрабуюць? Не ведаю, што гэта ўвогуле. Што вы такое? Не ведаю. Я не ўпэўнены, як з іх зрабіць гэтае самае, ну, нейкі цыкл. Тут новая раслінка, якая таксама яшчэ патрабуе новага. Бамаспаці. Пачакай, у сэнсе фасфарыт яны даюць. Я не бачу, каб яны давалі фасфарыт. Яны даюць толькі вось гэтую халеру, якую можна перарабіць у фасфарыт. Оп, каток прачнуўся трошки. У мяне так сабака не любіла фоткацца. Можа, не нам даюць. Дык вось, і глядзіце, якая справа. Яно даюць нейкія па тыпу як слізь, каменнікі, якія патрэбна яшчэ ў гэтай самай у драбілцы перарабляць. Не, гэта для іх цыкла, гэта не будзе проста цыкл з імі.
А, вось яны гэта ядуць, вось гэтая штука. Добра, яшчэ паглядзім, можа эту штуку трэба будзе сабе здабыць і таксама раньше зрабіць. А, дарэчы, я ж магу. Так, што ты у нас такое? А, што ты патрабуеш? Атмасфера амаль любая падыдзе. Так, тэмпература з мінус 55 да мінус 14. Добра, больш патрабавальная. Этанол. Добра. Мы атрымліваем этанол, яно вырастае і можна атрымаць сабе плюм сквош. І ўсё. Адзінае, куды гэтая халера потым раслінка ідзе, гэта... А, не, пачакайце-ка, вось гэта. Калі яна вырасла, яе можна фрыткі рабіць. Вы глядзіце. Бульбачку можна... Тут можна смажыць мясцовую бульбу. Ачмурэнна. Гульня года. Окей. Ну, в прынцыпе, самае карыснае прымяненне для вось гэтых трусамамонтаў і фрыткі. Добренько. Тады. Я возьму і здымаю з паўзы. Трошки у мяне ёсць крызіс па ежы. Але я не ўпэўнены, што я магу... О, вось зараз. Pink Apple. Шашлычок можна рабіць. З 800 кілакалорый можна атрымаць больш кілакалорый, калі апрацаваць іх. Ідэальна, давайте рабіць заўсёды гэта. Просто з усіх, якія ёсць. Больш кілакалорый просто за працу, мне падабаецца. Так, трэба карміць трусамамонтаў, каб збіраць іх какакі, потым драбіць іх на фасфарыт. І тады я толькі атрымаю фасфарыт. А для таго, каб іх карміць вось гэтай рэпай, то патрэбна і гэтай рэпу яшчэ вырошчваць. А на яе патрэбна этанол. І ў выніку ў гэтым цыкле нашым, калі я жадаю такі цыкл зрабіць, то мне патрэбна этанола, здабываць этанол, які яшчэ таксама не бясконцы. Ну, я як мінімум не бачу, як я яго магу здабываць. Мы атрымліваем этанол, з этанола робім рэпу, з рэпы апрацоўваем праз мамантаў, атрымліваем фасфарыт, фасфарыт можа ісці на вось мае раслінкі. А, вось ты, дарэчы. Я з табой яшчэ не разбіраўся. Мёрзлыя нейкія... А што? Паразітычныя... Што? Ага, яны... Просто раслінку, яку можна з'есць. І ўсё, яна нічога не дае. Яна разовая. Гэта па тыпу гэта раслінка для здабычы проста ежы разовай і больш ні для чаго. Яе сэнс толькі ў тым, каб яе мы здабылі і з'елі. Яе нельга іх вырошчваць увогуле. Этанол з дрэва, здаецца, робіцца. Ага, то бок мы можам... Я просто думаю, дакладна будзе ў гэтым цыкле недахоп. Трэба будзе ў гэтую сістэму яшчэ дадаваць штосьці. З мамантаў яшчэ шэрсць, поўсць. Ну, поўсць нам яшчэ пакуль не патрэбна. Аднаразовая ежа. Ну, так. Так, і раз уж мы пачалі здабываць іх, давайте мы сюды дабяромся. Это можна таксама выкапаць. Тут я зраблю вось так. Вось так. Пакуль. Вось няхай будзе так. Мне падаецца, гэтага не хопіць, там прыйдзецца сцяну яшчэ перарабляць, але халера з ім. Няхай снег тады зверху пасыпецца. Шубу з поўсці зрабіць. Я бы... Ну, гэта можна над гэтым падумаць, але глядзіце, якая справа. Пакуль я вельмі далёка ад гэтага. Ну, я просто не... О! Ну? А чаму ты... Няма дзе хаваць? Я там не адзначыў? А, вось.
Рослинное мясо? В смысле, ну там, литерально, 10 расте такое? Ну, гэта просто упрыгожванне. Так, ні халеры не дае. Так, для нашай фермачкі невялічкай і адначасова нашага ранча нам патрэбна. Я яго зрабіў, мне падаецца, нават я сказаў, што яго зраблю маленькім. Не халера нешта, яно не маленькае. Так, вось тут можна, дарэчы, паставіць просто вось такія дзверы. І не станцыя. Дзе там? Ежа. Вось сюды. Давайте 3. Няхай будзе так. Соя, дык вось там яно называецца просто расліннае мясо. По типу мясо расліна. Вось такая. А чаму ты? А, гэта не на ежу чырвоненька. Я нешта такі гляджу і такі, а што не так з гэтай ежай? Што чмурэнна, гэта тое, што рэальна у нас бясконца тут холодна і халадзільнік нам не толькі патрэбны. Гэта чмурэнна. Мы просто гэта зусім пра іншае думаеш. Ну, ежа, дарэчы, у нас крызіс. Просто кабзда які крызіс. Вось зараз гэта здабываць гэтую ежу, гэта вельмі важна будзе. Давайте. Альбо яны... Не, яны так дацягнуцца. Ніхрен лесвіцу будаваць. Трэба 96 клетак адразу рабіць раньше. Ну, гэта дакладна 96 клетак. А дзе там была штука оверлей пакоя? А, ну вось он. Оверлей пакоя паглядзеў. Для раньше... Опу-пу-пу-пум. Мінімальны... Не, глядзі, мне ж не патрэбна... Мне патрэбна мінімальны. Я пакуль жадаю просто бонус атрымаць. Просто на 96 клетак гэта шмат... Іх шмат вырасце, а я жадаю, каб іх не шмат вырасла, наадварот. Я жадаю, каб іх было абмежаваная колькасць. Таму што, глядзі, калі б я рабіў раньше, калі б я ведаў, што я раблю, я бы рабіў раньше, у якім вырасце роўна пэўная колькасць мне патрэбных жывёлак. Зараз я пакуль раблю просто мінімум. Каб яны пачалі цыкл, і ўжо я атрымліваў з іх дрэва. Таму што пакуль я не бачу, што ў мяне ўвогуле праблема з дрэвам. Ну, як бы палову я ўжо скарыстаў, гэта трошки пужае, але мне падаецца нармальна выжыву. Ось, а калі што пашырыць заўсёды можна. Як робіцца звычайна? Ну, як я раблю раньше, гэта я раблю спецыяльна падманавую як бы сістэму, то бок робіцца такі будынак. Я не ведаю, як вам паказаць яго так без таго, каб нешта нарабіць. Я вось тут у гэтай штуцы раблю, просто пакажу. Прыкладна вось такая херня. Вось тут у нас будзе тут невялічкая зона, я просто прыкладна малюю вам. Вось. Прыкладна такая ідэя ў раньше. Вось тут у нас усе жывёлкі, усе апрацоўка, а тут тое, што ім па тыпу патрэбна для існавання. Ну, в залежнасці, дарэчы, ад жывёлкі. У розных жывёлак свае прыкалдэсы і сваё раньше трэба будаваць. Але глобальна усе жывёлкі, як выводзяцца, яны не разбягаюцца куды-небудзь, яны вось у адной гэтай пары клетак там, ну, і там кантралююцца. А далей ужо праз сцены, ну, там дзверы проста іх не пропускаюць, і тут асноўная астатняя частка. Але зноў жа ад жывёлак вельмі залежыць. Ну, вядома, для рыбак я такое рабіць не буду, там зусім іншая сістэма. Альбо для гэтых самых, для... Не памятаю, як это... Якія па сценах поўзаюць, такія чешуйчатыя вось гэтыя хлопцы. Так, вось вы. 3 раслінкі. Па ідэі, мне патрэбна 3 флокса для гэтага, і мне будзе дастаткова. Магчыма... драканы, ага. Магчыма, не ўсе расліны пазначаныя, каб з іх ежу збіралі. Ось гэта пазначу. Ну там дадаліся яшчэ. Гэта можна адразу адзначыць, калі дабяруцца, няхай дабіраюцца. Да не, падаецца тое, што ёсць, то і ёсць. Вось тут можна адзначыць на потым яшчэ сабе. Я гэта на потым. Зараз ежы раптоўна стала больш, нам хапае, в прынцыпе.
Любчик увогуле спіць і нічога не клапоціць. Я думаю, ён даволі моцна дыхае зараз, ну, такі уздыхае. Там він бачна, мне відавочна, не видно на камеры. Так, мы нават на камеры заўважым. Адпачываю. Набегаўся пакетам нашуршаў і станіўся. Так, яны паскараем. Мне не хапае. Усё яшчэ тэхналогіі, але я ж чакаю моманта скіла, так? Далёка яшчэ? Яшчэ далёка. Ладно, давайте пакуль яны там займаюцца. І што? Сэнсе не абрана. Так. Я не націснуў, блин, халера, я не націснуў кнопку падсадзіць. Я думаю, чаму яны не ідуць рабіць? У прынцыпе, давайте паглядзім, колькі ў мяне фасфарыта. Фасфарыта у мяне 18 тонн. У прынцыпе, гэтага на першы час хопіць, мне падаецца. Опа, што раздрукаваць можна? Вугаль, давайте вугаль. Я не буду дадаваць новых дуплікантаў, я пакуль сабе да гэтага дазволю. Я не думаю, што это можна сабе дазволіць. Раней бегаў, ён звычайна і бегае. Зараз, як бы раней, калі б стрым былі ўвечары, гэта было заўсёды ў той момант, калі яны адпачывалі, вось літаральна ўжо набегаліся. Зараз перад стрымом яны яшчэ паелі, пасля гэтага яны гуляюцца яшчэ, ну то бок мы гуляемся з імі перад ежай, потым кормім іх, а пасля гэтага яны самастойна яшчэ гуляюцца і бавяць час. Вось паміж сабою, і звычайна ў гэты момант яны нагуліваюцца і потым ідуць спаць. Ну, такі ў іх расклад. Ось, і зараз якраз такі ў другой палове стрыма, ось он спакоіўся і заснуў. Ось он звычайна прыходзіць ужо, ну, другая палова стрыма, звычайна, спакойненько. Устраивается тут поблизу 10. Речка так само спить. Там недалеко от меня. Давайте яшчэ посадим. О, так кагнуўся. Варушняк. Оп, і все. І нібыццам бы нічога не змянілася. Ён зараз стрыміць. Ну, вы меня спалили. Так, давайте повеличим колькость. Я думаю, что с этими 18 тоннами я могу не бянтэжиться. И посадить туражки больше. Нехай у меня будет тут здобыча яшчэ. Так, я хотел поглядеть покои. 33 тайла. А где-то был... Здесь было... Таль. Фермерская станция. Фермерскую станцию. Не, я гэта планаваў зрабіць не фермерскай, так што можна не бянтэжыцца. Што калі пабудаваць клеткі так, каб лесалень сам у ранча заскочыў, а потым яго там зачыніць. Ну, гэта часткова вырашае праблему. Ну, і як бы мне не патрэбна тады яго... Проста тады навошта мне яго запіраць там. Ну, як бы, я не магу у яго зараз... Для чаго я саждаў лесаленяў увогуле злавіць? Дзеля здабычы дрэва. То бок яны мне для апрацоўкі дрэва. Дзікія яны мне не патрэбныя. Ну, дзікі ён як бы і тут нармальна працуе, то бок ён тут бегае і жрэ гэта самае, просто брудам карацей какае. Ось, і мы атрымліваем сабе бруд. У глебу просто. Бо яны файныя, дык яны файныя і так прыгожанькія. Бачыце? Хочуць тут такія флоксы. Оп, посадил. А чаму? Не хапае... Вось, фасфарыт ён дадаў. Усё добра. Это вырашана. Не хапае насення. Аўтаздабыча ёсць. Ну, тады насенне мы раней ці пазней атрымаем з іх. А потым будуць без рагоў. Вось, дарэчы, цікава паглядзець на іх. Ну, як яны без рагоў. Бо іх нараслі нармальна так яны. Так. Ну, падаецца. Па ежы мы рэальна ледзь балансуем. Я магу нейкую статыстыку па ежы паглядзець?
побачить баланс. Оп, і каток сышоў. Не? Все, выбраўся. Вырашыў, што хопіць. Добра, я пакуль выключу тады. О, пацягнуўся і на падлогу. Ён перагрэўся. Ён перагрэўся і прабраўся на падлогу. Сталлёг. Давайте я яшчэ пабуду папарацца і паспрабую навесці на Фрэю. Дайте мне момент. Я боюся, што я камеру тут магу апракінуць з Фрэяй, таму што яно каля мышкі у меня тут будзе вельмі блізка. Рызыка ёсць такая. Зараз пагляджу, як гэта выглядае, там бачна. Ось так. На Фрэю. І будзе у вас Фрэя. Оп. Там можна пабачыць. Я, можа быць, магу наблізіць яшчэ. Зумом тут ёсць, можна. Трошкі зума вам дадам. Ось так. Нічого не підозрає. Ось так. За ежем можна в розні баки копати. Зараз будемо займатися, так. Ежа, якби не... Ну, яна просто дисбалансная зараз. Я не только будала керую... Блин. Я ждаю вот эту штуку забрать. Але мне падаецца, я яшчэ адчыняю праход для паветра. Можа, гэта дрэнная ідэя. Ну ладно. В любом выпадку вось так. Адчыню шлях для аксилита. Я все равно плануваў гэтым карыстацца, правильно? До речі, я гляджу на камеру, може бути... Я просто не впевнений, як я так, може бути квадратно неяк зробити. У мене є така можливість? Я зараз, ну, ви бачите, нова штука, я із її ще не нагулявся сам. Є можливість зробити її на... квадратненько. Я ждаю просто квадратную зробити. На жаль, нема у гэтай приладзе ніякага абразання. Мне патрэбна праз OBS абразаць, а там па складанні. Ну так, тут усе не квадратныя варыянты ідуць. Ось таму, што відэо ідэальна. Ну ладно, пофиг. Я не ведаю, што я спрабую палепшыць. Не, там і так добра бачна. Где музычка? Гульня? Что тихо, блин. Так, что берем? Яны ўжо, в прынцыпе, пачысцілі тое, што мне патрэбна. Я дачакаюся, калі гэты аксилит знікне, і яны просто пройдуць далей і самі дабяруцца. Наконт разведвання. Бачу пакой нейкі, які мы яшчэ не былі. Усё яшчэ не бачу аніякіх прызнакаў, аніякіх гейзераў альбо вулканаў. Так, нічога такога не бачна? Не, не бачу. Няблага было бы яшчэ ўверх-уніз пакапаць. Давайте прокопаем его сюда. Вот этот проход, поглядим, что там в этом покое. Где музыка? Я уже, может... И она ж была, правильно? Так, музыка включена. О. Музыка грае не кожны некалькі цыклаў, зразумеў. Давайте кожную раніцу, каб бэкграунд пачынаўся. Бо ціханька, я, можа, з таго, што павольненька гуляў, і я звычайна гуляю на высокай хуткасці, я нават не заўважаў, што ў мяне там адсутнічае. Ну, зноў жа, гэта хуткасць высокая і звычайная. Насамрэч, вось, ну,
калі ты ўжо дастаткова ведаеш, табе не дастаткова павольны, таму што ты ведаеш, што ты збіраешся рабіць, а ўсе дзеянні патрабуюць шмат часу. Вось, таму патрэбна паскараць. Вітаю, Медаюрай. Вітанчык. Яны зараз адпачнуць. Ідзі... О. Пайшла музычка. Што я магу зрабіць? Я спрабую узгадаць сабе... Ну, я спрабую прапланаваць сабе хоць нейкія дзеянні, таму што зараз пакуль у мяне ў галаве толькі трэба з ежай разабрацца. Дарэчы, ежа скончылась. Вось зараз проста няма. Ось. Паглядзім, што я з гэтым зраблю ўвогуле. Оп. Ежу ўзялі. Так, ежа зараз часова выпраўлена праблема. Таму што прынеслі гэта... А чаму вы іх не здабываеце? Таму што вам ўсё ж такі высокая яна знаходзіцца, так? Давайте вось так зробім. Хай займаюцца. Яшчэ адна праблема з раскладам, што цяпер мые рукі толькі адзін з іх, бо для астатніх рукамыйнік заняты. Ну, я звычайна раблю некалькі рукамыйнікаў і некалькі гэтых самых, то бок на кожнага дупліканта, ну так, звычайна 3 рукамыйніка, так? І колькі вось гэтых домікаў, столькі рукамыйнікаў. Расклад я звычайна не змяняю, таму што, ну, як мінімум, я заўсёды раблю, каб адпачынак ва ўсіх быў аднолькавы ў адзіны час. Вось. Такое. Я ніколі неяк з гэтым праблем не меў, проста я звычайна больш месца выкарыстоўваю для гэтага. Звычайна. Зараз я больш не раблю, таму што, зноў жа, лёд. Тут увогуле ніякіх гэтых самых, ну, мікробы паміраюць проста імгненна неяк. Я вось гляджу, яны проста тоннамі мруць. А калі розныя расклады, то ўвесь час нехта працуе. Ну, таксама. Ну, ты маеш рацыю, насамрэч. Ну, у гэтым ёсць сэнс. Ось, просто я не вельмі люблю наладжваць нейк расклады супер-пупер нідзе. Я раблю толькі гэта, калі ёсць неабходнасць і, ну, ва ўсіх гульнях, якія я ведаю, я раскладамі не балуюсь. Ну, мне не цікава, просто я гэтым не займаюся. Напрыклад, той же RimWorld я звычайна толькі калі хтосьці ўначы можа толькі працаваць, вось для тых я нешта налады змяняю. Так, вадзічка зараз пап'ю. А гэта... А чаму я там ні халер не бачыць? Может, вітаю. Вітаю, мне падалося. Дзякуй табе, вялікі Арыгана. Дзякуй, вялікі. Дарэчы, для тых, хто не ведаў, тых, хто падпісаныя, дзякуй за падпісачку, яшчэ раз, Арыгана. Для тых, хто не ведаў, у гэтым самым, на 12 месяцаў я толькі зараз зразумеў. Ач мураць. Ўжо 12 месяцаў падпісаны. Дзякуй, вялікі. Дык вось. Я што хацеў сказаць, для тых, хто не ведаў, калі у вас ёсць падпіска, у вас больш пунктаў канала. А больш пунктаў канала, больш чым можна прагаласаваць і прасунуць гульню, якая вам падабаецца. Ні ў якім выпадку не бачу вас на падпіску, але кажу, што гэта так працуе і гэта, ну, вы атрымліваеце буст да ўсіх балаў, якія пунктаў канала, якія вы атрымліваеце. Так. Гэта мы будзем няхай таксама збіраць. Это мы ўсё абшукаем. Гэта мы ўсё агледзім. Новыя веды нейкія. Але, ну, нататачкі карацей. Не халеры там холодна. Там, карацей, холодна настолькі, што CO2 ўжо ў вадкасць пераўтвараецца. А пры якой тэмпературы ён пераўтвараецца, ўжо не памятаю. У вадкасць ён пераўтвараецца пры мінус 56. Але ж там мінус 49 я бачу. Мінус 47.
Фреюшка там проснулася? Я просто, ви бачите, мені її не бачно, вам її ліпі бачно, чим мені зараз. І питається, вона зараз може ще підпроснутися, тому що Люцик почав, після того, як полежав на підлозі, він знайшов собі нову свою цацку і нечто її трохи ганяє, тому Фрея може зацікавитися. Ось, але знову ж, я її не бачу, мені загороджує, тобто камера стоїть так, що я камеру бачу, вона мене каля руки, каля що ось. Ось. Але не бачу саму Фрею, я там не бачу за колоною этой. Так. Далей. Древо у нас. Тільки частково. Ну, древо ми. Усе ще з древом ми не вирішили проблему. Чекаємо, поки у нас буде здольності. Скираємо, як виходить. Здольності. Все ще рано, так? У Орегана полов... Не, это не Орегана, это Руди Штольцовна. У яе тільки полова узроўня. Так, і я ўсё яшчэ не бачу. Воу, ні халеры сабе біома. Біома мінус 138 градусаў. Кабзда. Гэта жорстка. І уранавая яшчэ. Колькі там радыяцыя? Дзе там? Ну, даволі бяспечна. Не настолькі дрэнна, як можна было б падумаць. Але уранавая руда вось паўсюль там. Я зараз разумею, чаму СО2 тут у ваду. О, ну, вадкасць пераўтварылася. Так, ну ўсёй гэтай лакацыі ўсё яшчэ ніводнага гейзера, ні вулкана, нічога такога я не бачу. У цішыне. І радыактыўныя пчолы, так, дарэчы. Глядзіце на іх. Я не памятаю, што з імі, дарэчы, але яны былі ўжо даўно, я іх памятаю трошкі. Іх дадалі, ну, іх дадалі яны адносна, для мяне яны адносна новыя. Дыета ў іх уранавая руда. І абагачаны уран, гэта іх, тое, што яны чым какаюць, карацей. Замест мёда, гэта уранавыя пчолы, карацей. А чаму табе дрэнна? Усё ж таки атруцілася ежай. А чаму ты атруцілася ежай? Можа, ўсё ж таки дрэнна гэта штука працуе. Таму што, можа, пасля туалета выйшла і з бруднымі рукамі паела. Так, а я нацягнуць руду ў вулі, а потом можна збіраць ты самы уран абагачаны. Так, але ж я не памятаю, у мяне яны заўсёды былі гэтыя пчолы так далёка ад пачатковай біомы, што я ніколі не замарочваўся гэтым. Ніколі. Яны былі літаральна дзесьці настолькі на ўскрайку адзін вулей на ўсю мапу, дзе-небудзь там у задніцы ў самай. Я ніколі ім не займаўся, ніколі гэта мне не заўсёды падавалася, ну, такой, ну, як бы цікавай ідэі, але як у цыкл я бы сабе не зрабіў. Дарэчы, яны ў вакууме там увогуле лётаюць. Касмічныя уранавыя пчолы, якія лётаюць у вакууме. Не, ўсё, я не задаюся пытаннямі. Так. Бо ела бруднымі рукамі. Ну, я вось думаю, можа, ўсё ж такі хреново я зрабіў. Я могу тут новый туалет побудовать, как раз таки больше по померам. Я расклад для рабить все равно не буду. Так, давай тут больше туалет. Просто по померах выкопаю. Перенесу еще сюда. Так, это звичайно 4. И тут почнем. Тут у нас вышиня 1, 2, 3, 4. И вот тут будет подлога.
Адразу выстаўлю сабе ось гэты. Раз, два, три. 4. Ой, 4. На будучыню. І. Де вона там? Ось вона. Раз, два. І 4. Третю потім добудуємо. Потому что там оксилит, а я оксилит гублять не жадаю. Больше поветра. Нехай затаится. Раскладофобия. Я... Не, расклада не моё. До речі, раблю на 4, тому що гэта самае. Некаторыя будынкі ёсць вышынёй амаль у 4. По-моему, душ. Не, душу 3, по-моему, наколькі быў. Наколькі памятаю, ён быў. А, мне яго нават няма яшчэ. Карацей, запасам заўсёды раблю. Чацвёрка, я не памятаю з-за чаго, але карацей, самы дэфолтны памер у мяне гэта 4. Не памятаю з-за чаго, просто не могу згадаць. Можна нешта раздрукаваць, а раздрукуем мы... Ну, в прынцыпе, так сам прыгожы касцюмчык. Давайте вось гэты з помпонамі касцюмчык, апранем арыгані. Ёй ўсё роўно без розніцы. Ну, по тыпу, ёй не холодно. А будзе выглядаць помпонамі. О, урэнна. Дуже дакладна 4. Ну, вось. Карацей, скажем так, просто гэта дэфолтная нейкая лічба, якая заўсёды карыстаюся і так вот кідаю. Не задумваюся. Опа, і арыгана, о, касцюмчык з помпонамі. Бачыце? Проголодалася. Усе проголодаліся, уже час поесці. И, по-моему, вось гэтая штука, тут патрэбна зачыніць, каб бонус пакоя. По-моему, ёсць такой, ну, бонус за ванной, нешта такое. Ёсць, было такое? Ага, ёсць. Бонус для морали. Ось. Я яго і зробім. Я, звычайна, яшчэ як раблю. Душавыя я просто ставлю з таго, што один блок нешта з вадою, звычайна, то вось туалеты стаяць, і літаральна аддзяленне невялічкае, і тут душавыя, напрыклад, як асабісты пакой, але ў выніку яны ўсё роўна прабягаюць праз адно, і тут адна сістэма вады, каб не патрэбна было шмат труб рабіць. Прыкладна так выглядае. Альбо адна над адной, такое бывае, але калі яна адна над адной, то не вельмі зручна выводзіць потым брудную ваду. Ну, па тыпу, звычайна я просто праз столь выводжу брудную ваду, а чыстую знізу падаю. Але зноў жа, мы пакуль яшчэ нават і не блізка да таго ўзроўня, з вадою я тут вельмі абмежавана, і пра гэта гаворкі няма. Так-то ў мяне ўвогуле ніякая тут сістэма не спрацуе. А чаму вы не расцеце? А, яна паглынае. Так, але гэтага недастаткова. СО2 збіраецца, дарэчы. То бок нашыя гэтыя дубліканты надыхалі больш, чым гэтыя раслінкі увогуле нешта робяць. У вас не хапае атмасферы. А вам калі вас вырошчваць не дзікімі, што вам патрэбна? Лёд. Мінус 20 кілаграмаў у цыкл. Не халера сабе. Трабавальныя якія, льда столькі патрэбна. Добра, гэта бедняры, гані. Дзверы ў туалет можна пакінуць адчыненымі, каб яны не гублялі час. Дарэчы, добрая думка. Заўсёды адчыненыя. Ось так. Зараз набудуюць нам туалеты тут. Так.
СО2 у нас хоць і падзбіраецца. Давайте вось такую яшчэ. Тут паміральная яма для СО2 будзе у нас. Яшчэ падвыкапаю, каб яна больш актыўна апускалася ўніз. Ну, таму што у нас атрымліваецца яго падсабралося тут у... А, не, у прынцыпе, гэта нічого не змяняе. Лухта нейкая. Лухту зрабіў. Там яшчэ ёсць одна такая штука. Давайте туды пракапаем яшчэ туннельчик невялічкі. Але тады гэтыя дзве будуць. О, блин. Ну ладно, нехай як ёсць. Дарэчы, не вельмі зручна будзе спускацца тут. Гэта можна заўсёды адчыняць. У нас будзе туалет, у якім будуць скакаць флоксы гэтыя. Таму што, ну, просто іх няма куды падзець. Яны тут былі, жылі у сваёй пячоры невялічкай, і потым я адчыніў гэтую пячору і пабудаваў там туалет. Флоксы такія чылілі сабе. Літаральна чылілі. Адпачывалі, нікога не краналі, тут раптоўна. Так, вода. Вы толькі ў той бок, у левы, калі будзеце выходзіць, не патрэбна тут заўсёды нам. Ёсць. І уверсе, ў прынцыпе, вось гэта можна зачыняць. Калі атрымаецца зачыніць, яны пазней гэтым займуцца. Бо, зноў жа, адзіная праблема з гэтым будаўніцтвам у 4, ну, у 4 блока, адзіная праблема. Гэта, што... Ё-маю. Дзіўна. Што яны не дацягваюцца да самага верхняга блока, вось самае непрыемнае. Так, ціск нармальны паветра, гэта самае, акселіт нам яго яшчэ да халеры, ось гэты блок, калі выкапаць, ё-маю, колькі яго. Нам далі яго шмат, але я адчуваю, што ён зусім... Мы літаральна на мяжы яго згублення. Тут не той, каб яго шмат. Можна месца старога туалету зрабіць часовую сталоўку. Неплохая ідэя, так. Зараз разбяромся з ім, ўсё ў парадку. Як мінімум, вось гэта можна. Блін, я ўсё яшчэ не зрабіў сабе месца для кампосту. Давайте вось гэта. Тут будзе у нас невялічкая. Бо бруднае гэтае самае збіраецца і не перарабляецца, я лепей у бруд хай пераходзіць. Так. Вось оно. Кампостная яма. Ось 2-3 штукі. Пакуль. Потом будем рабіць нешта іншае з гэтым. Дарэчы, часовая сталоўка будзе вельмі простенькая. Ну, яна зусім часовая. Зараз зрабілі яе наадварот на ўваход. Туалеты гэты знясем. І сталы будуць... У нас іх 3, так. Я пакуль пакіну тут месца, я толькі... Будзе няхай толькі адзін рукамыйнік. Альбо... Не, давайте 2 ўсё ж таки паставлю. Ставим... Где он там? Бум. Не тое. Медицина. Вот, медицина. Няхай 2 будзе ўсё ж таки. Давайте уже 4-й поставим на будучага нашага. Кулер не улазить. Давайте лепей кулер зробім. Ведаеце што? Лепей кулер. Каб гэта было яшчэ месца. Ён, па-мойму, як толькі мы яго паставім, гэта мінімум неабходны для таго, як пакой лічыўся месцам для адпачынка увогуле. Не? Памер, па-мойму, неправільны. Не хопіць. Памер павінен быць 32. А тут памер... Колькі зараз? Я магу вызначыць яго? Не, пачакайце, у гэтага пакою роўненька 32. Мне патрэбны прадмет дэкора, і ўсё, ён будзе ў парадку.
Дэкор. Гульня. Фурнітура гэта не падыдзе. Мне патрэбна тэхналогія такая. У мяне ж няма тэхналогіі на прыгожванне. Дэкор. Так. Блок... О, блин, статуи из льда. Идеальная штука. Unreal Tournament. Кооператив отправляется 1000. Дякую великим этой горы. И еще 1000. 2000 отправляется. И еще 3000 отправляется. Дякую великим. Ну, до речі, по спису лідерів. Чекай, зазирну. Спіс лідерів. У нас як зараз виглядає? Говоримо про топ-5. 35500 на Disco Elysium на першее место. Делить першее место Elder Kings, яно якби на другім місці знаходиться 35500. Hollow Knight 33000, так само амаль у топі. Devil May Cry 31 тисяча і Відьмар перший 30 тисяч. Для тих, хто не ведає, як працює голосування. І на Oxygen ще відправляється 100, дякую велике. На гэта самае, ну, у нас атрымліваецца у топ-5 усе блізка адзін да аднаго. Як увогуле працуе галасаванне? Для тых, хто не ведае, можа новыя, можа просто не уяўляе сабе, што мы тут робім. Адкуль да Селіховскі накапіў. Ось, глядзіце. Калі вы жадаеце прагаласаваць, галасаваць можна за любую гульню, якая вам падабаецца, абсалютна любая. Скажем так, давайте тэхнічныя мае магчымасці, што я магу стрыміць. Зараз я стрымлю з камп'ютара, так? Але я магу стрыміць VR, я магу стрыміць з PlayStation, але, ну, там трошки паскладаней. Вось, але гэта магчыма таксама. Вось нашыя магчымасці, так што можна і пры гэтым VR можа быць як PS-овскі, так і на кампе. Ён, ну, адзін у мяне шлем і на то, і на другое. Вось, гэта наша магчымасці. Абмежаванне глобальнае, нават калі гэта будзе гульня, напрыклад, не ведаю, мне няма Nintendo Switch, але нават яго можна праз эмулятары неяк зрабіць, нешта прыдумаць, так? Вось, глядзіце, якая справа. Магу вам пастрыміць любую гульню, якую пажадаеце. Умова такая. Выбірайце, у вас ёсць у любога гледача на Твічы ёсць магчымасць аддаваць балы, ну, карыстацца пунктамі канала для любога. Абмежаванне па грошах ёсць. Ну, глядзі, ну, так, калі тэхнічна не будзе магчымасці гэта запусціць, то я буду прыдумваць нешта больш танныя варыянты прыдумваць. Ось, а там паглядзім. Ось, глядзіце, якая справа. Выбірайце, бераце ўзнагароду на канале на Твічы за пункты. Я можна націснуць просто вось пад чатам, пад радком чата, дзе вы можете увесці паведамленне. Там знізу ёсць кнопка. Кнопка ёсць з узнагародамі. Узнагароды, некалькі ёсць узнагарод на аднолькам назвай, яна называецца «Будзем гуляць у гэта». І да яе далучаецца яшчэ лічбачка, колькі канкрэтна вы будете пунктов отдавать, вы можете отдать столько пунктов, сколько пожадаете, и ваша мэта увести назву гульні так, як яна ёсць у спісе, калі яна ўжо ў гэтым спісе ёсць, альбо увесці новую, дадаць новую гульню. Усё галасаванне аўтаматычнае, яно атрымліваецца, ну, адбываецца, як бы я нічога не раблю, вы калі прагаласавалі, яно адпраўляецца аўтаматам адразу на гэтыя гульні, інакш бы я ачмурыў тут, блин, гэта ўсё ўводзіць. Атрымліваецца аўтаматычна. Адзіная умова, што калі гульня ўжо ёсць у спісе, вам патрэбна ўвесці назву дакладна так, як яна ўведзена ў спісе. Можаце не клапаціцца толькі наконт, ну, то бок прабелы ўсе павінны быць там жа, калі лічбай, то яна павінна заставацца, а не рымскай, напрыклад, ну, гэта датычыцца там, напрыклад, не ведаю, цывілізацыі 4. Яна зараз у нас з лічбай, і калі вы ведзеце рымскую, то зразумела, сістэма не зразумее, яна дадасць проста яе. Альбо калі вы памылку назву зробіце, то будзе у нас две пазіцыі. Я звычайна іх выпраўляю, але ў ідэале, ну, уводзіце просто так же сама. І яны разам складваюцца гэтыя балы. І ў чацвер, увечары, ўжо ўвечары. У чацвер, у сярэдзіне стрыма, прыкладна на другой гадзіне стрыма, я раблю, аўтаматычна скончваецца галасаванне, то бок гэта у 12 па Польшчы і у 13 па Мінску адбываецца гэтая падзея ў чацвер. Гэта гульня, якая апынулася на першым месцы ў гэты момант,
яна у яе мы гуляем на наступны дзень у пятніцу. І гэтая гульня губляе свае балы. То бок яна опускаецца да нуля і прападае са спісу. Вы можете зноў галасаваць за яе і зноў прасоўваць наверх. Такім чынам мы будзем працягваць тое, што было пачата на папярэднім пятнічным стрыме. І мы так пакрыху некаторыя гульні мы так прайшлі. Колькі было на Oxygen? Oxygen пашанцавала. Oxygen мела ўсяго 6000. І яна перамагла ўсё роўна. Гэта спрацавала таму, што мы яшчэ ладзім дадатковы стрым у аўторак. Па аўторках у нас дадатковыя стрымы. Па гэтаму же спісу галасавання таго, што вы нагаласавалі. І проста гэта рандомна гульня, якая выпадае са спіса. Як мы гэта вызначаем? Мы гэта вызначаем якраз такі ў пятніцу. На пятнічным стрыме у нас ёсць яшчэ і рулетка. Мы запускаем рулетку, і калі на рулетцы выпала гульня нейкая, мы яе гуляем тады ў аўторак. Вось, але гэта можа ўжо быць любая гульня, не абавязкова першая, самая топовая. Вось. Нават 3000, можа быць. Нешта там смешная колькасць. У мяне адзначана, дарэчы, што я вам гэта. У мяне ўсё гэта захоўваецца. Так, пераможцы, гляджу пераможцаў, гляджу Oxygen Not Included 3000. Так, у мяне адзначана 3000. Ось. З зусім невялічкай колькасцю яна перамагла. Так, гэты пакой усё яшчэ не лічыцца. Чаму? Ён занадта вялікі? 64 тайла. Патрэбна, каб яны зачынілі вось гэту частку. Добра, я тут не вельмі магу ім зараз выправіць гэта, таму што яны літаральна там поўзаюць. Яшчэ. Гэта падаецца... не занадта ён вялікі будзе ўсё роўна. Тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 на 4. Гэта будзе 32, 64. Гэта ідэальны памер пакоя, ён больш не можа быць. Калі ён будзе больш, то это адразу правал. Самовар вядзе? Які самовар мне той говорить? Самовар вядзе ў лікдайсу і скидывае рэлефу. Там усё запісана. Это дакладна не памылка? Про які самовар, блин? Што? Так, гэта дзверы мы дадалі. Яны нам спатрэбяцца пазней. Мы тут душавую яшчэ зробім. Самовар. І ў мяне яшчэ ты мне ставіш у тупік. Я не ведаю, пра які ты самавар увогуле кажаш. Вы бачыце, я пра гэты мем не ведаў. Самавар бухгалтара Рудзі, які знік з рудзінкамі. Нічога, Рудзі там нешта... Вы бачыце, я просто не ведаю, я прапусціў. Я Рудзі звычайна на фоне вельмі гляджу і займаюся сваімі рэчамі. І зараз увогуле там. І складана мне трапляць на стрымы іншых. Я звычайна сяджу. Калі я адпраўляю нават рэйд, у мяне звычайна ўжо я падзатрыманы, і мне патрэбна хутенька ісці штосьці рабіць. Ось, і таму я звычайна не вельмі... Калі і слухаю, то не вельмі уважліва. Я магу там мемы нейкія спакойна прапусціць. Я трохі адрываюся такім чынам. Гэта, дарэчы, пачалося, калі я пачаў, стрымы ладзіць. Усё, і з гэтага моманта, як бы я гляджу вельмі так умысна. Дарэчы, нарэшце, у нас у Рудзі Штольцаўны з'явілася даследаванне. Скіл. Мы возьмем яго. А у нас Язэпа таксама можа даследаваннем займацца, але я буду пакуль рабіць з яе нашага шахцёра. І Арыгана у нас пакуль гатоўкай будзе займацца, няхай. Потым мы на ранча пойдзем. Это будзе яе фішка. Даследаванне. Зараз у нас ёсць магчымасць, і зараз можам зладзіць ранча нарэшце. Вось, адпраўляем ранча.
Это ж портал нельга другі раз выкарыстаць. Давайте его. А, я его разбурыць не могу, мне зведаў не хапае на гэта. Так, что я могу яшчэ? Давайте даследаваць тэрыторыю. Давайте, можа, пойдзем уверх униз, паглядзім яшчэ. Я не вельмі жадаю уверх униз рабіць. Я жадаю пакінуць CO2 вось тут, каб мне аксіліт рабілі. І давайте пастку для CO2 зробім. Это выглядае наступным чынам. Невялічкі базовый ўзровень CO2, вось няхай будзе тут, так? Ну, то бок, гэта наша пастка CO2. Але далей я буду ўлазіць вось у гэтым месцы униз. Вось тут, па гэтай лесвіцы. Я там гэтай раслінкі не жадаю акранаць, там мы пойдзем вось так. І далей. Усё. Вось такая штука у нас будзе канструкцыя. Каб тут яны пролазілі, вось так што зробім. І ўсё. Гэта атрымліваецца у нас. CO2 тут будзе пэўная колькасць уходзіць у гэты бок, гэта непазбежна. Але, як мінімум, большая частка будзе трапляць сюды, таму што яна будзе спускацца вось па гэтых шахтах, скажем так. Вось гэта, дарэчы, дрэннае месца, я, конечно, не придумаў яго. Ну да ладно, у нас хотя бы тут коридор есть. Мы тут флокса гэтага ў пячоры сваю заперлі назад. Уявіце сабе, вы жывеце сабе ў пячоры бясконца, вы там лісы гэтыя труса, не ведаю, драўляныя лісатрусы, я не ведаю, як вас назваць. Ну вось, і яны скочыце сабе па пячоры, у вас все добра, потым херак і сцяну разваліваюць просто пячоры. У вас некалькі было, і адзін пайшоў паглядзець, што там адбываецца. А там, карацей, просто, гармідар, там шахта, капаюць, нешта адбываецца. І адзін пайшоў паглядзець, а потым за ім сцяну просто забудавалі нахрен. І вы зноў сядзіце ў гэтай пячоры, весела сабе скочыце, але у вас трохі адчуванне, што нешта не так, таму што адзін з вашых усё яшчэ у туалеце застаўся. Глядзіце. Хоррор лесаленняў. У вас замест зараз гэтай самай сцяны пячоры, у вас просто сцяна са снега, і там за ёю вы чуеце, як яшчэ скотч працягвае скакаць і весяліцца ваш сябра. Так. Ну, дарэчы, з такім тэмпам мне вельмі не хутка... Я не ведаю, у меня па адчуваннях, што... Ну, з іншага боку, мінус 26, гэта не той, каб супер нізкая тэмпература. Калі я тут пачну рабіць цыкл, рабіць гэтыя, як оно, мае, індустрыя, вось, слово, такое, ёсць. Дык вось, калі я тут індустрыяй сваёй пачну займацца, гэта ўсё раптоўна растае просто. Увидите сабе, гэта гіганцкая тэрыторыя, яна пераўтварыцца просто ў басейн. Адзін здаравенны басейн нахрен. Я упэўнены ў гэтым, таму што яна будзе проста разагравацца, ўніз апускацца. І сэнсу мне рабіць ахалоджванне, ну, асабіста няма, ну, у гэтай штуцы. Я значна пазней гэта пачну рабіць. У гэтай гуне. О, дарэчы, я тут нешта разрыў зрабіў сабе, і нічым яго не выправіў. А чаму яно не будуецца? Яны яшчэ проста не пабудавалі, часу не было. Так, даследаванне ёсць. І мы можам зараз раньше нарэшце зладзіць. Станцыя. Нам патрэбна станцыя для грумінга. Гэта раз. Станцыя для таго, каб... значна больш мне спатрэбіцца гэта. Я забыўся, якія яны здаравенныя. Давайте просто набудуем іх і потым разбяромся. Мне там патрэбна яшчэ. Няхай будзе снег вось так. Спадзяюся, не будзе нейкай станцыі штукі ў 4 блока. Не памятаю, каб такое было. Я з паузы не зняў. Ведаеце яшчэ, што смешнае? Я зараз пабудаваў сабе цэлае ўзятую ўсю халеру, так? На снезе. Ну, яно снежная ўся халера. Уявіце сабе, я пачынаю будаваць сабе індустрыю, і ў мяне нахрен база растаяла.
Просто розстало, не здається просто на чим. У мене те саме, навіть хата ось гэта, она разваливать просто растає. І індустрія буде жудасная штука. А мне перед індустрією прийдеться все на древо перевести, або ще на что-нибудь. Ну, придется, блин, нормально так подумать. Там будуть свої проблеми, короче, індустрійні. Так, а ми пакуль. Нам потрібна була ось ця станція для того, щоб можна було... О, і електричність потрібна. Давайте особистий свой батарейку, свою тут систему невеличку зробимо. Ось так. Назбираємо дрова, переробимо все у древа. Угу. Ну, я думаю, що дерева тут спотребиться просто нейка гігантська кількість. Я вось не упэўнены, што ў мяне так просто ўсё атрымаецца. Тут нейкі свой... Зноў жа, калі ты ўжо ведаеш усё хутка атрымліваецца. Ну, ты просто робіш пэўнае дзеянне, і ты ведаеш, як ужо ўсе ланцужкі працуюць, і вот свае чаканні нават ёсць. Ты максимум там нешта падзабыўся і падвыпраўляеш у сваёй сістэме. Зараз у мяне такой... Я не ўпэўнены, як гэта будзе працаваць, і што я зраблю, да чаго яно прывядзе. Станцыя для... Што гэта? Soldering Station. Біонікі і бустары. Ну, я біонікаў не ведаю, на жаль, увогуле, як гэта працуе, пакуль не буду нават кранаце блізка набліжацца. Так, ледзяны блок. А яго тут... яго тут месца не хопіць. Не, давайте тады каменную статую зробім. У пакоі гэта нашу. Во. Невялічкая статуя. Пусці, няхай упрыгожыць ім там. Мы тут зрабілі сталовую, і мы як мага больш прыгожую, каб ім спадабалася там. Так. Раньше критера. Так, нам яшчэ патрэбна один блачок тут, для того, каб скидывать было куды. Правильно? Там дзесьці была такая штука. Медицина, не тое. Ежа можа? Во. Скидывание крытераў. Вось. Это месца, куды будуць скидывать, прыносіць гэтых крытераў, калі нешта, ну, зловяць іх. І мы туды закінем аднаго-двух флоксікаў, і у нас будуць флоксікі. Вось гэтага. Давайте з туалета прыбярэм, а то ён бедны нешта тут носіцца. Ён будзе ў першую чаргу. Ось. Ну і, дарэчы, здольнасці параньше у нас адсутнічае проста. Прапануеш капаць уверх? Мне шкада паветра. Ну, пакуль. Ну, неабходнасці вялікай няма. Зараз яны там яшчэ ўніз пракапаюцца, мы праверым, што там ёсць. Нагадваю, мне замёрзшае ядро. Я так разумею, чым глыбей унутр, тым халадней будзе. А не, тут куды не пайдзеш, яно... Усё, кроме маёй базы, яно яшчэ халадней. Бо моя база яшчэ і цёпленькая, можна сказаць. Дарэчы, ну, каб капаць уверх уніз, давай-ка одну важную рэч паглядзім. Глядзім, колькі у нас дрэва. Потому што нам патрэбна дрэва для таго, каб капацца. Дрэва. У нас 9 тонн. І оно скончваецца. То бок, ну, і оно пакрыху зніжаецца колькасць. Мы пашчасціць зможам друкаваць дупліканта заранча адразу. Ну, дарэчы, добрая думка. Просто мне шкада яшчэ зноў жа, я паветра пакуль эканомлю, кожны новы дуплікант гэта больш адказнасць і большую верагоднасць крызіса, а ў мяне ежы нават на... Не, мы не будзем такога рабіць. У мяне нават на гэтага сама, ну, тое, што ёсць, не хапае. Так. Флокс і флокс. Маленечкі. Так, ты? Давайте яго, оп, злавілі. Усё. Яго у нас тады занясуць. У нас няма спецыяліста параньше. То бок раньше ёсць, спецыяліста параньше няма. Вось такая праблема. Тут можно поставить аж один домик. Ось.
больше туалетов. Один запасный. Сколько дупликантов плюс один. Разумеете? Просто математика туалетов. Вам потрібно туалетов ровно на один больше, чем у вас есть дупликантов. Прикладно як з котами. О, до речі, Фрей, я пропустив той момент, коли Фрей перевернулся з одного боку на інший. Что у нас еще можно доследовать? У нас есть гидропонная ферма. Мне подается... Ирригацию там подае. И... Я не памятаю, гидропонная ферма. Блин, я не могу поглядеть. Пошук. Гидропоник фарм. Да ёй жа ўсё роўна патрэбна дадаваць гэтыя самыя. Ну, напрыклад, калі патрэбна нейкі рэсурс, то ўсё роўна яна патрэбна. Альбо я блытаю нешта. На этаноле толькі. Ну так, яна працуе толькі для тых, там, дзе патрэбна вада, ну альбо вадкасць нейкая. Вітаю, толькі пацяплела, нам па морозу засумаваў. Чмурэцік засумаваў. Нахрен гэта. Яшчэ толькі траўня яшчэ няма, а ўжо ў нас, блин, 27. Ну, гэта што за херня? Blade of Darkness атрымлівае 9500, дзякую вялікі. Так, даследаваннямі займаюцца. У нас трохі не хапае дуплікантаў, каб выконваць усе задачы, якія ў нас ёсць. Чаму я не магу? Ось, у меня что-то наближение не працавало. У нас не хапае дублікантаў, але ў той жа момант як бы і больше не магу зрабіць, у мяне кілакалорый не хапае. Ежа гэта праблема. Мне падаецца, мне патрэбна яшчэ одна ферма, выключна для... Колькі у меня там сварыта? 24 тонны. Ну, в прынцыпе, не такая бяда з ім. Просто бан. Вось давайте іх так сам будем. Будзе ежа яшчэ. Месца пад імёна засталіся, а пакуль не. У нас 3 дупліканта ўсе занятыя. Зараз стрым скончыцца натуральным чынам. Я спадзяюся, што не. Ну, мы насамрэч не той, каб доўга будзем яшчэ гуляцца. У нас яшчэ можа 15 хвілін пасядзім. Максімум і пойдзем. Вось. На жаль, не тое, каб я супер тут развіўся, таму што, ну, прыходзіцца разбірацца ва ўсім. Ну, і рэальна, я разбіраюся ў кожным дэталі, гэта як новая гульня, абсалютна. І я баюся паскараць, таму што звычайна якраз такі праблемы ўзнікаюць тады, калі ты занадта хутка ўсё рухаеш наперад. У Oxygen тут клюдут. Напрыклад, у мяне па крыху скончваецца дрэва. З дрэвам праблему мы як бы збольшага вырашылі, калі будзе гэтай самай да першай смерці. Блин, мы тады доўга будзем, мы яшчэ цыкл гульнявых 1000 будзем сядзець. Я думаю, я нармальна ўсё будзе з калоніяй. Я яшчэ пакуль, ну, зараз базавыя рэсурсы, якія вось у пачатку скончваюцца, я не ўсё ў мяне воспалняецца далёка. З паветрам праблема не вырашана. З гэтым самым, з ежай праблема не вырашана. Індустрыі няма. Пачатак базы самае цікавае. Я не пагаджуся, мне падабаецца якраз такі, калі ўжо у лейт уходзіш там вось гэта. Мне падабаецца будаваць сістэмы складаныя. Ну, вось мне больш за ўсё Oxygen. І калі ты спрабуеш збалансаваць тое, што нахрен не збалансоўваецца ніяк. Самы мой ачмуральны момант быў, калі я пачаў разбірацца, што я магу рабіць за акватюнерамі. І спачатку я зрабіў свае там сістэмы, ну, на акватюнерах, на ахалоджванні вось гэтага базы і іншае, а потым, калі я спрабаваў неяк палепшыць, мне ў галаву нармальных ідэй не прыходзіла, пайшоў у інтэрнэт, толькі тады спытаўся ў інтэрнэце, як гэта робіцца. І там даволі, ну, ўсё падказалі.
Ну, пачатку не момант выжывання цікава, так. О, глядзіце. А, не, гэта фермерства. У нас ёсць чэл, які майстар паранча, але бы я жадаў, каб у нас было хоць нейкі мікс здольнасцяў, таму што ёсць праблема, калі толькі адна здольнасць. Никтофобик, патрэбна святло, каб спаць. Ну такое сабе. Блин. Мне падавалася, вось яна ідэальная быць гэтая банкі, але не. Па-першае, фермерства не раньше. Вось. І ну будаўніцтва ладно у нас не столькі как патрэбна. Вось гэта то, што яна холода не баіцца, гэта ідэальна, круто. Вось, але вось гэта мяне пужае, вось гэта никтофобик. І патрэбна святло бясконцае, а са святлом у нас яшчэ не хутка будзе. Вось. Не, ну там лямпочки ёсць, я магу вырабляць электрычнасць. Ну, можа быць не такая праблема, насамрэч. Але ёй літаральна патрэбны свой асабісты пакой. А, печка дае святло. Дакладна, ты маеш рацыю. Вельмі просты варыянт. Зрабіць альбо не зрабіць. Зноў жа, фермерства гэта не раньше. Давайте возьмем. Буду потом придумывать, что с этим робить. Я спецыяльна назначу языпазнічка у нас будзе бахне адразу я назначым ложак, а пакой гэты пашырым. Пакуль гэта у нас агульнае месца для сна ў любым выпадку. Часовае. Асабістыя пакоі будзем потым рабіць. Кварц дае мінімум сетла, здаецца. Ну, пакуль не разабраўся. Дарэчы, у спісе ёсць і Blade of Darkness, і The Blade of Darkness. Назва мае быць без артыкула. Так, назвы павінны супадаць поўнасцю. На... Што? А, пятница. Пятница її назвать. Так, ну давай назовем. Так, где он там? Пятница. Я ўсё больш думаю над тым, каб ім зрабіць лесвіцу просто, ну, пакой. І не тут не ў цэнтры пакоя рабіць, але ладно, нормально. Оверлей святла. Не, ну, вось он ёсць, як бы тут хапае святла, і тут яшчэ ёсць. Гэтая штука дае кварц. Я не ведаю, я яго упершыню бачу. Так, давайте-ка. А я не магу. А чаму я не магу яго агледзець? Я павінен яго здабыць? Палепшыць яго пазітыўныя эфекты. Ну давайте тады ў гэты этанол паплаваем у этаноле. Паплаваем у этаноле, выкапаем кварц. Паглядзім, што даём. Я яго не ведаю. Ібо існуе... Што тут існуе, не задавайся пытаннямі. Гэта абсалютна фэнтэзі, карацей. Глядзі, у нас тут ёсць олене лось, ну, ліса олень з рагамі з дрэва, з драўлянымі рагамі. Ось. Не трэба здавацца тут, што рэалістычна, што не. Асабістасці ў дачыненні да раслін. У нас есть тут мінерал, які дае нам паветра. Тлён. Яны шахтёркі. Ну, дарэчы, у нас усё яшчэ... Гэта чацвёртая... У нас жаночы калектыў, карацей, поўны. А чаму ты баішся? Яна баіцца цемры. Ёй не хапае гэтага святла. Гэта не працуе. А іншым жа перашкаджае. Блин, яна так не будзе высыпацца ніколі. Ёй патрэбна свой асабісты пакой рабіць. Давайте зробім ёй асабісты пакой. І ў ім дададзім святла. Лямпочка. Так.
А чаму яна там такая дзіўная? Давайте на столе поставим эту лямпочку. Тут занесем гэта. Гэта ўсё выкапаем. И где там у нас? Не станция, фурнитура. Вось. Не, где-то там. Вось. Вось так вроде. И труса мамонты. Ну вось. Усё у нас тут абсолютно, як бы... Лесалі не існуюць, я сам іх бачыў у мультиках. Трэба яшчэ і кварц. Зараз з кварцам разбяромся асабіста. Там яшчэ хтосьці ў этаноле паплавае. І потом будем вырашаць, што з ім рабіць. Мы, блин, раньше себе организовать все никак не можем. Пятница. Фермерство. Ну, нехай будзе вось. Прыоритеты. Трэба прыоритеты раздаць яшчэ. Дзе у нас пятница? Ты у нас майстер по будаўніцтву і фермерству. Ідэальна. Вітанкі, выяўляецца, гэта сімулятор будаўніцтва базы? Так, гэта сімулятор як іх называюць? Колоні Сім. Сімулятор калоніі выжывання. Пры гэтым ён, асноўны ваш гульнявы цыкл, заключаны ў тым, каб кантраляваць рэсурсы, якія ёсць у наваколлі. Таму што гэтыя рэсурсы бясконца пераўтвараюцца адно ў іншае. Хтосьці штосьці выкарыстоўвае, атрымліваецца іншы рэсурс. Гэтыя рэсурсы патрабуюць, адпраўляюцца яшчэ што-небудзь. Ёсць тэмпературы, ёсць вага ў гэтых рэсурсаў. У тлёна, у розных газаў ёсць узаемадзеянні паміж сабою, там, не паміж сабой, а вось як асабістае. Напрыклад, вось гэта чорная бачна, гэта CO2 у нас унізе базы сабралося. Тут у нас тлён звычайны. То бок усё вы як бы займаецеся кантролем усяго кожнага як бы элемента, каб яно працавала ўсё разам і вы самі сябе не забілі. Вось мы зараз гуляем у халодную біому, гэта DLC. Пачалі спецыяльна з астэроіда, у якога ўсё ледзяное, і мы змагаемся з гэтай тэмпературай, выжываем тут у ёй. І у нас завялася зараз пятніца, якая баіцца цемры, не спіць у цемры. Так, давайте, і ёй нам патрэбна электрычнасць. Ты? Не, давайте вось у гэты бок. І давайте да агульнай сістэмы няхай падключаецца. Гадаецца, батарэйка яшчэ новая патрэбна. Мне падаецца, я такі доўгі дрот не пабудую нават. Не, пачакайце-ка, я магу з гэтага Меркурія, крацей, альбо якан. Меркурій якан. Я нават гугліў. Кінавара, вось з кінавара магу рабіць дроты. Я не ведаю, як гэта ўвогуле працуе, але уявім сабе, што можна. Чаму арэгана пасівела, яно само так выпало. Гэта магчыма ад нізкай тэмпературы. Ведаеце, снег жа ён белы, правильно? І сівыя валасы неяк са снегам звязаны. Дарэчы, арэгана, калі жадаеш, мы можам шапочку табе апрануць. У нас ёсць для цябе зараз гэта самая шапка з, по типу, як повара, скажем так. Яна не самая прыгожая, але неблагая. Яна весела. Я просто люблю, звычайна, апранаць шапкі, у залежнасці ад таго, якая прафесія. Зараз яны, яны ж, дарэчы, розных узроўняў ёсць шапкі. Яны зараз вось гэта дзве не вельмі адрозніваюцца, але потым вельмі заўважна. У нас шахтёр ад будаўніка не вельмі адрозніваецца. У пятніцы, дарэчы, можна ўжо даць. У пятніцы можна... Я думаў, арэгане даць на раньше шапку, але пакуль яшчэ не дабралася.
Вось, наприклад, фермерскую шапку я пятницы отдам. Покуль. Давай, шапку тебе. У тебя есть там две. Я правну та, якая больше мне подобается. Она с оранжевенькой полоской такой. Не просто беленькая. Это уже за другие уровни готовки. У нас яшчэ ўсё яшчэ няма спецыяліста па ранчо, нам няма каму лавіць гэтых флоксаў навокал па базе, якія шастаюць. Дарэчы, мы неяк выйшлі ў плюс па незаўважнаму выйшлі. Так. Пятніца, ідзі вось сюды. Ты будзеш спаць вось там. Гэта далей ад святла. Усё яшчэ не выспіцца, на жаль. Але ў нас тут дрот толькі дабудаваць і будзе электрычнасць. Кеды бы яшчэ оранжевый. Ну, вось, на жаль. З кедамі тут паскладаней, разумееш. Можна касцюмы поўнасцю змяняць, а вось, па-моему, па элементах асабістых не ўпэўнены, што можна. Адкуль гэта дрэва ўзялося? Чаму просто так валяецца дрэва? Гэта я лесвіцу рабіў. Усё, я лесвіцы разабраў і дрэва з'явілася. Гэта таксама можна? Окей, а як гэта рабіць? Напрыклад, тыркаем арыгану. Гэта пераназваць, не. Статус, блюпринт. Рэстылізаваць. Вось на арыгана. Вось. У мяне тут адчынена нешта, але, каб вы разумелі, гэтую штуку ўсё дадалі значна пазней, чым я актыўна гуляўся. І гэта мне нічога не кажа. Не, гэта... Restyle outfit. Не, пачакайка. Назад. Ёсць нейкі чорненькі абсалютна. Чорная. Давайте яго рэстылізуем. І ёсць ли ў яе нешта... Дык, абутку ж няма тут. Тут ёсць толькі верхняя частка. І ўсё. Не, пачакайце-ка. Низ. Вось он низ. Абутак. Кедаў я тут не бачу. Я бачу толькі розныя... Дзе кеды? Дзе кеды? Вы бачыце дзесьці кеды? Я не бачу кедаў. Вось такой ёсць. Ну, амаль кеды. Ну, блин, на чорным гэтым ні халеры не зразумела. Так. Давайте, гэта пакуль дэфолтная, і вось ніжняя. Так. Ну, тут большая частка зачынена, я не настолькі шмат гуляў, калі яны гэта дадалі. Які дзіўныя ёсць. Тады белая, вось гэтая, так? Альбо поўнасцю белая. Просто полностью, ну, бачно, тут у меня зачинено шмат чого. Ось белое з оранжевыми полосками. Нават тут Sims контент. Яго дадалі значна пазней у гульню. Для мяне год назад было адкрыццём, што ў гэтай гульне такое ёсць. Ну, я з вялікім перарывам не гуляў, потым вярнуўся ў гульню і бавіў час. Ну, можа, не год, можа, больш. Вось гэта, так? Давай арыгана замацуем гэта. Будзе вось такі. А там фрызуру, дарэчы, можна там фрызуру змяняць? Бо мне падаецца, не. Толькі гэтае самае. Розныя візуальна, як выглядае касцюм касмічны. Ну вось, змяніць можна касцюм. Добра, тут есть. Цікавае. Окей, ладно. Давайте з гэтым... Мы да касмічных касцюмаў яшчэ нам вельмі далёка. Так, Руді Штольцаўна амаль адкапала нам этанол под зямлі. І мы адпраўляемся в 8. Люмен кварц.
Язепа ўжо забрала кварц. Так? Куды яго? Перасунуць, давайте яго перасунуць вось сюды. Так? І проста яго перасунуць. Яго нікуды не ўставіць у аб'ект нейкі. І выпіла? Не, просто паплавала. У цэлым возеры этанола. Але ў вочы трохі трапіла, нездавольна. Так, яны даволі ўжо нармальна ўніз пракапалі. Мы бачым тут што-небудзь унізе. Пачуваннях быццам бы тут будзе нешта. Тут лесвіца ёсць, такое. То бок... А, ну не, калі лесвіца ёсць, то тут не будзе нічога на падлёт не схаваецца. Нешта я ўнізе ні халеры не бачу. Зноў жа, я шукаю альбо цікавыя аб'екты нейкія, альбо, ну, гейзеры, штосьці. О! Там пакой, кварц. Можна паставіць кварц на п'едэстал. Так. Станцыі, не. Фурнітура. Во, п'едэстал. Во, давайте кварц на п'едэстал поставим. Мне просто падаецца, ён будзе перашкаджаць ёй. Ну, вось тут ён будзе перашкаджаць, таму што ён святла занадта будзе даваць шмат, не? Таму што, наколькі памятаю, шмат святла перашкаджае спаць. Наадварот. Ну, нормально там прокопали так. Опа, абиссолит. Не, а, не, почекайте, абиссолит это не то. Это, не, усё забейте, это не то. Я подумал, это как раз таки то, что мне потребно, я не памятаю, як он там называется. Але абиссолита тут хапае. Мне цікавіць нейкі там, не памятаю, як он называется, карацей. Элемент. Калі побачу, тады угадаю. Зеры можна замяніць, каб святло не трапляла. Ну, можна, так. Во. Ты поставим на п'едэстал вось гэты люмен. А гэтыя дзверы мы заменім, разбяром на эйрлок. Во, занадта святло, арыгана спаць не можа нормально. Адваротная праблема зараз. Пятница нормально спить, аргана спать не может, потому что з іншага пакою трапляецца святла занадта шмат. А, нейтроніум. Вось. Вось ён якраз такі не... Ну, яго увогуле разберуць у гуне. Не. Так. Побудавалі? Гэта на п'едэстал поставіць. Аргану можна ў іншы ложак. Ну, я зараз ужо вырашу дзвярыма. На наступную ноч нармальна ўсе будуць спаць. У пятніцы будзе свой пакой, у якім будзе святло. Да галеры святла, насамрэч. Вось, а астатнія будуць спаць калі каля гэтай грэлкі, і тут як бы нармальна. Тут адзінае што? Што у нас па тэмпературы? Я нешта пабойваюся пакрыху, што гэты пакой занадта разагрэецца. Потому что температура тут уже минус 18. Я наскочу нават минус 20, нешта такое. Накрывацца пачынаю. Усё ж таки пакрыху цяпло, ну, як бы перамагае. Але я не помню, наколькі мы дрэва ўвогуле такім чынам спалілі. Да халеры хутчэй за ўсё. 6000 дрэва засталося, мы па дрэву прападаем, ну, правісаем. Нам патрэбна раньше хутчэй. До конца ўжо. А для раньше нам патрэбны спецыялісты параньше, блин. Где вы там? Колькі? Мне патрэбна арыгана будзе займацца раньше. А, ёй 2 ўзроўні патрэбна для гэтага. Нам просто так не падыдзе. Тады я... Змена плана. Я наступны пункт гэтага самага досведу у пятніцы кінуў раньше, а з арыгану толькі пачну гэтую галіну весці. Яны паралельна будуць. Усім шубу і печка не трэба. Так я шубу-то рабіць не магу. На шубу мне патрэбна поўсць. Для поўсці мне патрэбна раньше. Для раньше мне патрэбна раньше для труса мамонтаў.
Ну, карацей, ўсё адно за адно чапляецца. І ўсё роўно упіраецца ў тыя ж самыя рэчы, якія мне былі патрэбны дагэтуль. Так. Так, я не памятаю, што гэта за расліна. Ну ладно, забяром зерня расліны. Новага дупліканта дадаваць не будзем, бо у нас ежы дакладна будзе ніякай. Нам уже патрэбна скончваць. Ужо часу мы больш уже чым за 3 гадзіны сядзем. Трэба ісці працаваць, бо учора быў выходны, а сёння ўжо не выходны. Трэба бы і папрацаваць, правильно? На гэтым я буду скончваць. Я буду вас перадаваць далей. Я так і не прачнулася нешта. Усё ціханька, усё спакойна. Футра з яйцатрусаў? Не, футра з труса мамонта. Так, на твічы у нас зараз бачу курысу, якая гуляецца ў Hollow Knight, і больш нікога, дарэчы, і не бачу. Перадам вас я да яе. Пайшлі да курысу. Так, ну тут выбар невялікі. Добренька. Задаю вам добрага дня, добра папрацаваць. Курысу толькі-толькі пачынае. У яе нават просто заставка яшчэ вісіць. Яшчэ не пачала. Добрага вам дня. Побачымся заўтра. Мы заўтра пагуляем, працягнем далей Алана Вейка.